Так. Сподіваюся, там уже все пошло. Доброй раницы. Четверг, 1 травня. Четверг, я жду всюди у травня. Рук отключили. Тут знайшли, тут так само. Все. Трансляція йде. Видатно. Єдине, тільки я не розумію. А, ні, по сутності все нормальово. Все. Ми готові. Так. І там і тут іде. Дякую. Знову доброї раниці усім. Ми сьогодні погуляємо у The Long Dark. The Long Dark для чого? Для того, що все ж таки треба скончити. Я вже трохи стаміўся гуляць на гэтай складанасці. Яна занадта лёгкая. Хочацца нечага новага. Так, нечага новага, што дазволіць, ой, божух, дзе мы? Што за цемрава? Гэта пячора нейка. Ліхтар. Так, ліхтар. Мы сыходзілі ж, правда? У нас же ж раніца. Так, у нас раніца. Мы сыходзілі сюды, і гэта што у нас? Усё, узгадаў. Гэта мы разведалі вось гэтую лакацыю, дзе там па дрэвах гэтых скакалі. Усё. Так. Гасім. Разбираем. Так, глядзім. Мы зараз знаходзімся вось тут наверсе, вось наша пячора, куды мы выходзілі, і мы вось тут усё даследавалі. Там нічога, на жаль, не адбылося, не знайшлося. Затое мы знайшлі парэшткі, знайшлі вось дзе усталяваць трэба было трос. Так, дзяўчына, так, ты перажыла яшчэ одну ноч. Всю хвилиночку. Зараз я тут. А то у мене відео йде. Вітаночки, олдскул, вітаночки, шановні. Не спіш раніцею у виходне офіційне. Так, усё, я бачу тут і там. Видатно, працягваем. Вось, карацей, што нам трэба? Нагадаю, што нам трэба. У нас, па сутнасці, бачыце, вось гэты апошні гарызонт. Гэта, наколькі я памятаю, увогуле апошняя місія, якая ёсць у несюжэтцы. І мы, па сутнасці, павінны зараз зрабіць яшчэ 3, а можа 2 задачы толькі. Была на 56%. Мы яе зрабілі. Так, у нас ёсць фотаздымак. Фотаздымак сходаў. Дзе гэты фотаздымак? Халера цябе бяры, вось. Спогадыне. Вось, мова ідзе пра гэтыя вось сходы. Яны ў нас знаходзіліся не тут. Зноў пакажу на мапе, што мы прайшліся праз гэтую ось там пячор. Пячора прамая. Як страла, мы спакойна тут выйшлі, але тут не аказалася ніякіх сходаў. А што ў мяне застаецца? У мяне застаецца вось тут, мы ўсё дакладна высветлілі. Тут 100% мы ўсё прайшлі. Нагледзячы на тое, што не замалявалі вось гэтыя кавалачкі, але гэта не сутнасна. Вось тут усё у скалах, тут мы спускаліся. Што засталося? Вось. Вось бачыце, тут у нас штосьці. Трос, і што там за тросам мы яшчэ не ведаем. Так што пойдзем у той бок. Будем там шукаць сходы. Магчыма, яны там. Ужо 3 гадзіны як? 3 гадзіны. А што здарылася? Чаму так рано устаеш? Ты што, спортсмен? А што гэта у нас? 47? Оу, ты паглядзі. 47 кіляў у нас у кішэнях. Так, это скінуць. Я б гэта скінуў, дарэчы. Так, можа з'ямо, так? А, штосьці засталося ў кішэньку ўсё ж такі. А, яна не ідзе таму, што дзяўчына гэтая, таму што вецер. Моцны вецер. Ну, карацей, нам трэба ісці
Вось у той бок, паміж гэтымі дзвюма скаламі. Я лічу, што мы гэтыя дзве задачы паспеем выканаць за сёння. Я памятаю, што ты былы. Я памятаю. А, так, ты ж некалі ўзгадваў гэтае, што не можаш доўга спаць, слухай. А даволі распаўсюджаная. Я ўжо не першы раз ад цябе чую, не ад цябе ў сэнсе, а ад такіх людзей, як ты, чую, што гэтая звычка ўставаць рана, яна застаецца надоўга. Але затое гэта паказнік твайго спакою ўнутранага. Калі вырашыцца гэтая праблема, ты зможаш спаць сабе там да 8 до 9 гадзіны. Вось нам туды, бачыце, па сцежцы той. Не па сцежцы, вось туды нам. То гэта азначае толькі адное, што ўсё ідзе добра. І ў правільным накірунку. Так што, ўсё ж такі я табе зычу не кідаць заняткі з псіхолагам, а знайсці добрага, адпаведнага псіхолага для сябе, які сапраўды зможа дапамагчы. Так. А дзе тое дрэва? Яно не там, праўда ж? Ну і дзьмуй як. Ай, халер, тебе прывось, там дрэва ляжыць гэтае, з якога мы прыйшлі. А тут валэнда ўсё як гаўно. Віно па 10 злотых, твой псіхолог, але ж бачыш, ты дасюль яшчэ пачынаешся рана. То бок, і не надта яно, можа яно засынаць табе дапамагае, але вось прачынацца не. За 10 злотых. Віно. Такое існуе? Я-то просто не п'ю, мне невядома, дарэчы, колькі гэта каштуе ўсё. Мне чамусьці падавалася, што віно павінна каштаваць там прыблізна 50 злотых. Але ж не ведаю сапраўдныя кошты. О, нарэшце. Дайшлі і знайшлі. А дзе Сонейка? Холодно, дзеўчыне? Добра, ідзем. Каб не змерзла. Куропаткі. Яны непатрэбныя, так. Шкада, што ў рукі не ўзяць, калі вось так падыходзіш да іх. О, глядзі ты. Забыліся на гэтую банку.
Як чакай, она называется, боже. Вылетела с головы по-польску пушка. Бляшенка, во, бляшенка. Так, ромкачи летають. Нам треба пер'я. Ага, бойся меня, паскуда. Пам'ятає? Може, ще з островою мої носиться. Собака блохастая. Так, тут человек, насколько я памятаю, лежит так же. Правда. Так, где перья? Ну, одно и есть. Все? Херово працуете. Куры черные. Вось кто вы. Після гэтага. Так, треба буде розпалити вогнище, вже не подається путінка. Так, ведаеце, што трэба будзе зайсці зараз у гэты. Сур'ёзна? Усё. А гэты ў трусы наклаў, пабег па сваіх справах. Трэба будзе зайсці вось у той будынак. Куропатку забілі, паскуды. Каб пакінуць усё лішняе, што ў нас у кішэнях ёсць, троху сагрэцца, там гарбаткі выпіць і ўсё такое. Вось, і не ведаю, паглядзім, можа штосьці адрамантаваць трэба. То у нас некий подозренный перегроз. Скуль ён узяўся, я нешта не памятаю, што мы там уже такого налуталі, што нам так кішэні адцягваем. Звычайна ж мы ж хадзілі на так на палёгкі нейк, і там 36,7 было, мне падаецца, кілаграмаў. Дзе ён? Нават не бачна яшчэ. О, пабег. С ракой свою только зею. Да, девчина, холодно. А ты думала, по зимою по горах швендаться? Это тебе что, шпацир по парку? Магчыма, трэба будзе ўзяць бярозку нейкую з сабой яшчэ, каб гэтыя бляха зрабіць сабе стрэлы. Толькі трэба будзе варштат знайсці, а варштат у нас знаходзіцца на версіі, там, калі што. Паглядзім. Спачатку трэба знайсці сходы, якія мы там шукаем па гэтых. Па фотаздымку, а там будзе бачна, куды далей. Спадзяюся, мядзведь не рэснуўся. То зараз як выйдзе, па храпе дасць лапаю. Будзе нам шчасце. Ну, а на запасе колькі ўсяго. Так, о, бярозка ёсць, адной хапаць. Добра, скура медвежая ёсць. Пума яшчэ сохне. Пума яшчэ сохне. Пума мне патрэбная. Так,
Давай скидать, что у нас есть. Такое тяжкое. 11 вугалю, 8, ну что. Есть некая скрыня у нас тут. Ніякої скрині нема. Давай ось так закинем. Скидаю все. Одного нам с собой хопить. Так, ну неблаго, гэта ёсць, гэта з сабой цягаць. Не ведаюць, трэба, няхай будзе. Калі скінем, то не тут. Так, гэты вугаль. Замалёўкі рабіць. Нема чаго скидваць. Вось так. Паколькі мы ўсё амаль што замалявалі, то мы сабе пакінем толькі 4. О, ўжо вырашылі праблему. Бляха, на 48 толькі яна высохла. Так, далей што? О, вось гэтае трэба скінуць. Так, вось тут на палічку пакладзем. Яшчэ одно. Так, добра. І штосьці я там яшчэ бачу. Вось гэта трэба будзе перарабіць. Кілаграм шыпшыны. Гэта номер, так. Сюды. А, во, аптечка тут ёсць, дарэчы. Дарэчы, так. Заправіць ёсць чым? 5 граммаў толькі. Там не хопіць. Ежа, дровы скидаем. Гэта што? Страла остаецца. Это мы с собой гэта мы разбираем. Так, далее. 5 походников вельмі якасных. Это добро. О. Это мы все скидаем отсюда. Ваўчыная скура. Чорнага мядзведзя скура. Ой, халера. І у нас яшчэ ляжыць у кішэні чорнага мядзведзя. Так, ну гэта трэба сюды скідаць. Усё, чырвоненькае. Сюды больш нічога не закінем. Трэба будзе ўсё на падлогу кідаць. Я с собой возьму пуму. Бо там далеко, може мы в эту локацию не повернемся больше. Так, это все добро, это коли что переробим. Так, а тут что есть? Два кубки. Все тут есть. Это мы переробим на дрелцы. Это ще скинуть, как не мешалось. Одна я тут осталась, да и холера поет. По сутности все. По сутности все, я готова. Пойдем. О, бяжыць. Нібы шчаслівая, закаханая. Не тое, што раней ледзь нагамі вырушыла.
Возера. Так, тут мы ничего не покидали в этом домику. Тем нам туды. Вось там, бачите, гэта вось скала. Вертикальная лічы. Там у нас трос висіць, по ім трэба падняцца будзе. Туды далей прайсці, паглядзець, што там ёсць. Ветер стих выдатны. А цікава, вон тая гара, яна нібы самая высокая, але ж гэта не ваўчыная гара, якая тут у гульні ёсць. Бо ваўчыная гара, яна такая... Выглядае трошки інакш, мне падаецца, хаця трошки падобна, ўсё ж таки, бо там памятаю ажно 4 троса. То бок настолькі яна высокая, там праз пячору ідзеш, па тросах можаш лезці. Там нібы 3 узроўні ёсць, дзе лутайся. Хоп, і за вушы такі. Узяў і пацягнуў. Ось ён наш трос, так. У нас, наколькі я памятаю, яшчэ ёсць энергетык на ўсяляк выпадак. Хаця тут недзе адпачыць. Усё прыйдзецца рабіць адным заходам. Энергетык быў жа ж. Так, ёсць, вось ён. Павязак мала, адная толькі засталася, трэба зрабіць больш. Давайте з'ем, што там у нас ёсць у кішэнях, каб лягчэй было. Дзе там? Вось гэты. Так, колькі у нас там? Не, піць яшчэ не трэба. Вады, в такім выпадку, хлеба не. За каго топіш у індапакістанскай вайне? Ні за каго, ні за тых, ні за гэтых. Але вінаваты той, хто нападае. Калі коротка. Заўсёды. Халера, бляха, як стомленасць расце хутка. Ці дапаўзем мы? Не, павінны дапаўзці. Так. Ну, давай, дзяўчына, давай. Там і рука ўжо на мінусе, і злева на мінусе. Так, стамілася. Добра. Слухайце, хапіла, ледзь. І гэта з улікам таго, што мы і адпачыўшыя, і ў кошках былі. Оу, ось гэта дык нумар трэба ведаць. Гэта хіба што самы высокі ў гульні пад'ём, бо раней такога я не сустракаў, каб так моцна стамілася. Вітанушкі, Анюта. Вітанушкі табе, шаноўныя. О, сходы. Бачыце? Цікава, ці гэта тое, што мы сабе шукаем, што ў нас? Сярэдзіна дня. Так, 2
труса, гэта добра. Дарэчы ж трэба замалявацца. ВРВ, вітанышкі табе. Во, все, адчынілі, там скрыня нават нейкая ёсць. Што гэта можа дом? А, не, пячора ёсць. Глядзіце. О, мы там у пячоры гэта і паспім, калі што. Каб адпачыць. Курапаткі, трусы. Тут больш нічога няма. Там таксама пуста. Пурбай, вітаначкі. Вітаначкі, шановні. Што тут у нас? А гэта ён спалены, так? Гэта спалены. Што ў пячоры? Так, чакай, сходы яны там недзе? Я проста прайшоў міма, не заўважыўшы, што ў пячоры у нас. Ля, не халеры не бачу. Так, пуста, пуста, пуста. А во, штосьці ёсць. Трошки ежы. Так. Давайте укладзімся. Паспім троху, каб адпачыць, каб і сілы былі. Трэба класціся, ну. Паша здзівіўся. Так. Мы ляжам. Мяркую, што 2 гадзіны нам хопіць, каб адпачыць. Зробім тут вады. Ось так. Паспім гадзінку. Зараз яшчэ паставім гэту вось каструльку вады яшчэ на гадзіну. Так, все хапае. Яшчэ гадзінку паспім і пойдзем далей. Павінен хапіць. На жаль, няма ўжо гэтага кавы ніякай. Мне падаецца, я ў гэтай гульні ўсю каву сабе забраў. Так, што ў нас па вадзе? Ой, 5 літраў, гэта зашмат. 4. Так, і ось так. Прыгатавалі вады. Усё, што ў нас там па знытым? Усё, да канца дня нам стомленасці хопіць. Мяркую, што тут больш не павінна быць гэтых. Снег пачынаецца, халера. Не павінна быць больш тросаў. Мы і так вельмі высока ўлезлі. Ёсць што? Нема. А тут што? Металлобрух, правады. Паходнік. О! Гэта тыя сходы. Тыя самыя. Так, тыя ж самыя. Дзе гэтыя? Вось яны, так. Так і ёсць. Мы знайшлі тое, што шукалі. Тут на даху нічога. Ну, нам гатаваць няма чаго. То бок вось тут тыпу самая высокая скала. Бо мне спадабалася вельмі апісанне такое, што шукайце самую высокую скалу. О, вось гэта добра. Вось тое, што павязка была, гэта добра. Бо у нас толькі адная. Так, хадзем. Завіруха зараз. Ужо блізка гэтая завіруха. Што? Нормас. Что там? Бляха, не поспел. Сюда.
знайсці, адкуль можна патрапіць на высокую дыстанцыю плато на высокай вяршыні. Пашукайце прыкметнікі. Ага, брыгадзіра і Рудзігера. Яны што, разам былі? Як Біба і Боба? Мне чамусьці падавалася, што яны асобна, і Рудзігер ад брыгадзіра. А тут на табе яны разам. А што, калі гэта адзін і той жа чалавек? Не, гэта розныя людзі. Рюдзігер гэта навуковец. Брыгадзір гэта кіраўнік прац. Вось на той станцыі, дзе яны былі. Куды мы прыйшлі тут? А, во. Краскацца трэба. Сходы дзірявыя былі. Ну дык усё старое. Занядбанае. Ад таго і дзіравае. Ой, мать. Трос, трос, трос. Толькі ўніз. А што ў нас? 5 кіляў. 5 кіляў скінуць. Мяркую, што гэта немагчыма. Давай. Чаму гэта немагчыма? Таму што, па-першае, канец дня, мы ўвогуле стомленыя. Вось так. Больш па сутнасці нічога ты не скінуць. Паходнікі. 6 на 3 это 1,8 кілаграмаў. Не хапаем. Гэта я не кіну. Інструмент таксама. Ежы. Паўкіло, кіло, 1,5 кіло. Такое сабе. Вады 2. Ну, карацей, скідаць-то няма чаго. Килограмм. Вот это можно скинуть. 600 граммов гэтага. Але мы істомлены ў хламіну. Я прапаную ісці ў пячору, адпачываць да ранку і ісці далей. Хадзем у пячору. Ежа у нас ёсць, мы спакойна працягнем ноч. Але добра адпачнем, і потым пойдзем далей. Так, там мы воды зрабілі сабе. Нам воды больш не патрэбна. Можа толькі калі мы смагу будзем адчуваць занадта высоку. Хаця у нас у кішэні там 2,5 літра ёсць. Кепска, што вецер падымаецца. Сюды возьмем гэта з сабой. Кінем у пячору.
Пячера Валацугі. Добрая назва. Так. Клади сюди. Скидай, не патрэбна нам з сабой гэтыя дровы цягаць. Гэта так, гэта так. Недзе тут тое, што мы падабралі, правда, металлабрухт разам з правадамі. Правады знайшоў. Металлабрухт вось тут. О, загудзела ўжо. Чуеце? Так, давайте шыпшыну. Антысептычная адная. Робім. Так, новый эпизод РДР 2 зафільмован, ужо монтуецца. Ну, супер. Так, о, яшчэ шыпшыны наробім сабе. Каб прыгатаваць, калі спатрэбіцца. На 3 кубкі ёсць, усё. П'ем ваду, лягаем спаць. Завтра можна будзе паглядзець. Добра. Гэта выдатна. А у вас, Паша, таксама сёння выходны ці не? У Польшчы, дарэчы, маюка пачалася, яна аж да панядзелка адпачывае. Там да халера яшчэ гадзіна. А мы амаль што... Гэтая бляха адпачылі. 5 до конца, мне падаецца, мы яшчэ ўночы прачнемся. Так, адпачылі напоўніцу. Яшчэ гадзінка трэба. Сюды. Гэта лепш падагрэць. Давай з'емо гэта. Вось гэтыя чыпсы, вось гэтая ваду. Чаму ваду п'ю? Таму што яна, па-першае, смагу спаталяе, а потым яшчэ і дае троху як гэта, голад. Яна таксама спаталяе і голад. Усё, ранак прыйшоў. І мы ў свой час, у сваю чаргу пайшлі. Так, толькі ветер. Ветер, бляха, не завіруха. Пройдзем спакойна. Так, я ўзяў жа ж? Узяў. А то бывало такое, што забываўся. Трэба будзе там... Выканаем гэтую задачу, трэба будзе паляваць яшчэ курапатак, каб пер'е з іх пашчыпаць. Што тут таксама праводы ляжаць нейкія. Пропусціў. Некаторыя магазины працадаўцы даюць выходныя, але прям выходнага, здаецца, няма. Вось яно што. Вось яно што. Ну, Літва, вядома, на чымсьці нагадвае Беларусь у гэты момант, таму што ўсё гэтае заради народу, каб яны маглі сабе купіць бухлішка, штосьці зжэрці. Гэта павінна ўсё працаваць чамусьці. У Польшчы трохі інакш. У Польшчы як вось дзяржаўныя выходныя, вось, толькі ядравая станцыя хіба што працуе, мне падаецца. А так усё зачынена. І гэта класна. Вось шчыра табе кажу. Гэта здорава. Мне гэта падабаецца. Адзінкавыя толькі склепы і краны працуюць, усё астатняе яно зачыненае. Гэта класна менавіта тым, што ўсё ж такі адчуваецца, што гэта выходны. Што людзі маюць права ўсе абсалютна на адпачынак, не толькі ты. Гацей мне падабаецца. Так. Вось наш трос, бляшанкі няхай тут і стаяць. Хай ідзем уніз.
І куди нам? Дякую Богу, там каменьчики, не зваліцца, калі што. Так, ай нафиг, трэба... Хай плоцяць людзям 1,5 стаўкі і працуюць. Вось гэта правільна, мне падаецца. Галоўнае, каб плацілі. 1,5 ці 2 стаўкі. Блядь, зноўку. Што гэта такое? Яшчэ один трос. Куды мы лезем увогуле? Чаму мы то ўверх, то ўніз? Так, гэта мне не патрэбна. Вось гэта. Скидай. Так, ну добра. Сілы ёсць пакуль што. Трэба лезці. Тэмпературы толькі няма, трэба неяк распаліць вогнішча, саграцца. Можа нейкую гарбату, дарэчы, выпіць, каб цеплей было. У нас жа ёсць гэтыя. Я што згадаў, у нас жа ёсць персікі. Так, трымайся, дзеўка. А чаму так халадно, бляха-муха? Колькі зараз? Мінус 28. Што нас нават футра не ратуе. Так. Дровы нам патрэбны, будзем вогнішча паліць. Ой, май. А высока. І далёка яшчэ тут паўсці. Я мяркую, вось туды падымацца будзем на гару. Sure getting cold. Так, трэба схавацца, трэба знайсці, дзе вогнішча распаліць, бо халадно. Яшчэ трос. Каб цябе ліха. Я чамусьці думаў, што мы ўжо пойдём па гэтых вось сходах туды наверх, а тут оказывается вось так. Вось так. І зараз ужо бляха пераахалоджання сабе заробім, чакай. Трос. О, пячора. Выдатна. Ходім сюди. Так. Холодно. Оп, нехто свету прийшов. Зараз Міша таки виходить з-за вугла і такий: «Hello, як справи? Як маєшся?» Так, давай распаливаемся. Банковские не працують, і у мене 1500 заробку висить. Да. Так, давай собі зробимо ось гэтак. Зробимо ось гэтак. Не, гэта мы будем робити наприканці, коли будем виходити. А тут ми зараз зробимо собі наступне. Де палка? Во. Годинку. Так. Зараз ми согреємося. Бо ми зараз будемо по тросі лезти, нам треба відпочити. Усіх со святом праці. Так, чому тільки він виходний, не зрозуміло. Свято праці, а виходний день. Ось так, бляшенку в эту открываем. Отчиняем, как бы взять себе троху. Так, это поднесли. Сколько тут? 19 хвилин, выдатно. Так, и треба з'їсти її. Ось так, це удобно. Зараз буде нам тепло. До речі, ще одна є. Давай. Томатный суп, как что. Давай покладем. Бо вона нам не потрібна. З'їдай. Ось все. І гэтую так само покидай тут.
Пайшлі. Усё, нам цёпла. Дровы. Такой колькасці нам дрова патрэбна ці не? Глядзі, тут яшчэ вугаль. Я б скінуў дрова, бо яны ў такой колькасці лічу не патрэбны. Стоп, гэта не тое. Ну, 2 хопіць мне. 5, 2, супер, усё. Каб не перенапружвацца. Так, ад большасці рэлігійных выходных адмовіліся, але неяк трэба даваць людзям адпачынак? Гэта так. Гэта мне вядома. Савецкія часы так і зрабілі. Выбачаюся. Што за музыка такая напружаная пачалася? Гэта што ўвогуле? Так, дзякуй Богу, не так было далёка паўзці. Туды наверх яшчэ штосьці ёсць, а тут нічога не нагнешся, туды. Ходим. Так, улево? Так, улево. Цікава, хто гэтае паранчы будаваў тут, а? Каму гэта было ўсё патрэбна? Так, у нас больш за палову стомленасці ўжо. Трэба неяк тут адпачываць недзе. Легче паспаць. Слухаць, а калі назад спатрэбіцца ісці, вы разумееце, гэта ж колькі паўзці па гэтых тросах. Давай. Я штосьці нічога не замалёўваю, дарэчы. Іду сабе наўпрост. Эй, зусім забыўся на ўсё. Замалюйся, дзяўчына. О, бачыце, дзе мы? Трэба было замаляваць тыя пячоры. О, мост. Курвіска. Ой, мать. Ой-ой. Так. Ці варта тут замалёўвацца? Моста не бачна. Добра, ходзім. Так, будь здоровы, дякую. Что ты поправил анимации? Не, ничего я не поправлял. А, ты маешь на увазе поинты, как вытрачивать в эти пункты. Не, я там ничего не робил еще. Я ж казаў, я спрабаваў ўжо двойчы змяніць хаця б малюнак і не дало. Не дае падгружаць вонкавыя малюнкі. Нават калі яны адпавядаюць патрабаванням, ўсё роўна не дае. Ну, эй, выдыхай уже. Ну, раз такую раку у Грузии ходил. Мне падаецца, ты хлусіш, калі кажаш, што крыху ссыкатна было. У мяне б ногі адняліся, калі б я нешта падобнае. Гэта што такое? Я спадзяюся, тут шлях нейкі ёсць далей.
Ля, мы зараз замерзнем просто ущент. Damn, I'm freezing. Я розумію тебе. Тут сховаться можно? Можно. О. Трос. Так, берем, распаливаем. Треба було з собою тягнути дрова усілякі. One little fire. Ось так, годинка есть. Стал водиться. Металлобрухт. Ага. Штодіонік. Вот мені треба. Это ж не Варштат. Стрелу не зробить. Бригадир. Стежив того слизького плазуна, але він пруткий. І сильніший, ніж здається, а я починаю звисати. Я знав, що це може бути поїздка в один бик, але ж вище оцінював свої шанси на кращий результат. Моє останнє завдання – вести записи до кращих часів. Борги сплачені, директор відчепився від мене назавжди. Написати щось яскраве чи що? Самою заграти. Йому б усе сподобалося. Більше не можу уявити його обличчя. Шкода хлопців, які не вийшли. Клята копальня. Частина вистав влаштований, щоб торгувати в них правду, боляче про те думати. Ну що ж. Майже приємно, коли сходить сонце. І перестає завівати вітер. Вперед мається владнати. Покончити з цим. Ще один здимок. А я ведаю, што гэта бункер. Гэта бункер. Я штосьці падобнае у бункеры сустракаў у аэрадроме. На мапе аэрадром. Трэба, гэта трэба. This'll come in handy. Вельмі падобны бункер быў там. Такі вялікі-вялікі. Это скинуть. Все прилады для вуды. А паколькі мы вудзіць не будем, то яны мне не патрэбныя, так. А гэта што? Штодзённік Рюдзігера. Цей острів мав відкрити мені свої таємниці, знання приховані в його сокровенних глибинах, глибоко під землею, нову геологію. Багато обіцяючи, коли я можу зробити прорив у майбутнє. Я знав, що ми можемо не досягти цілей, і у нас немає гарантії успіху чи безпеки, хоч і ніколи не міг передбачити такого результату. Наскільки потужним і руйнівним було б посилення. Каскадна руйнівна енергія, що йде від машини. Але я вирішив рухатися уперед. У найближчі десятиліття ці сумніви і вагання будуть безглуздими. Як і раніше, я вважаю, що ІВ мав рацію. Він був так близько ще 100 років тому. Але навіть зі своєю складною машиною не можу цього довести. Поки що. Ціна була високою. А тепер підозрюю, настав час і мені сплачувати рахунки. Зараз мої вороги сміються. А їхній агент, цей переслідувач на гірських схилах, відстежує моє пересування, а я дедалі слабшаю. Маю свідомості на кров жахлива тінь. Обгризаю її по краях. Я не можу зосередитися. Мені сняться дивні сни. Глибокий безкрайній океан. Ось бачиш, ВРВ, што бригадзір тыпу яго сцежыў, а Рюдзігер лічыў, што гэта
паранояў, карацей, што гэта за ім выключна ідуць. Так, што ў нас тут гадзіна? 10 хвілінаў. Секера. Давайте, ходите сюда. Трохи наготуем себе куропаток. Эх ты, паскуда малая. Так, усё. 3 хопить. This pack is getting kind of heavy. Так, малая, переживешь. Так, усё. Подымай. Давай, килограмм мяска. Так, і з цябе таксама кілограм будзе. Так, мне пер'е патрэбнае. Не прыгадаю, што трэба адрамантаваць да канца спальнік. Таму з 3 будзе больш, чым дастаткова. 27, 26... 21 хвилина. Нехай так і буде. Все, так, 44. Ці нам варта ісці туди. Містер Фінкер, вітаночки, вітаночки. Тут яшчэ, слухайце, штосьці ёсць. Я не гэта прапусціў. Все. Все. Так, бляха, ветер. Просто обосраться. Выбачайце за мой французскі. Так, гэта мы скідаем. Гэта мы пакідаем, бо ў іх яшчэ ёсць. Чотири. Ось так, все. Килограмм куропатки, и она наелась только на чверть. Да ёб твою мать, что ты за прожерливая пошвара? Кап тебе это разобрала просто. Девчина, что ты такое? 2 килограмма мяса съела. Голод только на полову сышел. Слухайте, куропатка увогуле такое невыгодное. 560 калорий у килограмме. А куды далей? Что-то я не разумею. И все? Нам отсюда треба... А навошта трос? Трос же ж навошта потребен. Тут волк лежит. Что? Волк лежить. А пячора нема ніякай, каб было цёпла. Яго нібы пума разадрала, але рэбраў не трчыць, не бачна. Значыцца, не пума. Чакайце. Чаму не на шашлыках? Таму што ў гульні. Так, у танках будзе івент па
Anime Girls und Girls and Panzer. Зрабіць агляд. Ну, я ж па анімешках-то не вельмі. А во, глядзіце, вось туды чапляецца крос. А дзе гэта? Чакай, не разумею. Так, калі мы будзем спускацца ўніз, то дзе мы апынемся? Што за возера? Так, перавес. Зусім трошачкі перавесу. Вось за гэтых вось. Вода. Давай мы воду покинем. И все. Полезли вниз. Ой, высоко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Высоко. Занадто. Девочка, а ты можешь так руки трохи отпустить, как не страшать столько сил своих? Бо зараз як обринешся вниз, буде нам кобзда. Уже был, продавали танки с девчонами. Ну, я нечто памятаю такое, так, олдскул было. Давно, правда, было, мне подается, аж на минулом годе. А може и в этом годе, просто пропустивши. Все. Абавязкова зараз адпачнеш, не перажывай. Слухайце, гэтая сцяна нібы туды, дзе мы укараскаліся наверх. Нам трэба легче адпачыць. Вось тут паміж гэтымі скаламі. Я ўпэўнены, што тут зрабілі гэтую сцяну не выпадкова, а спецыяльна. Блядь, аж ты супраць ветру ісці. Как тебе трасца? Цяжкавата. Што у нас па... Ага, ўжо вечар. Давай ляжам на гадзінку хаця б паспаць. Come on, little fire. Вуголь скористаем. Не то. Ось так. Воды у нас хапаем. Годинку поспим на открытом поветре. О, стих ветер. Что это такое? Туман пачаўся. Так, туман пачаўся, гэта які? Электрычны. А дзе мы ўвогуле? Я не разумею штосьці. Вось гэта цікава. Адкуль такі ветер? Адкуль туман? Чакай, мы ж зрабілі. Мы знайшлі, што шукалі, бачыце, 78. О, сапраўды гэта бункер, Омега. Рейс, дом, вітаначкі, табе зараз прачытаю паведамленне. Да бункера. І вобласць зображана на полароиднаму здымку. Значыцца, я быў правы. Значыцца, сапраўды гэты бункер, ён на аэрадроме. А или я не памятаю, дзе ён там справа злева ад крацей. Трэба будзе шукаць. Така цікавая мова, як суржык украінскую та расійскую, але зразумела без вывучэння для
Эй, холера, бляха. Зараз пачакай. А колькі людзей у краіне размаўляюць лакальную мову? Ты маеш на ўвазе ў Беларусі колькі размаўляюць насельніцтва? Халера яго ведае. Па апошніх нейкіх сведках беларускую мову назвалі роднай 57% чалавек. І пастаянна карыстаецца штосьці каля там 5-7. Штосьці такое было, але гэта было калі? У 19 годзе гэта было. Я можа нешта не так памятаю, але... Ну калі яшчэ трасянку дадаць да гэтага, то ў 100%. Калі на трасянцы, то ўсе размаўляюць. Вось там у твічы падказваюць. А чаму так мала карыстуецца? Гегемонія рашкі? Не, ну як табе распавесці? На мой асабісты погляд, выключна з-за таго, што улада ў Беларусі, яна толькі выглядае нібы беларуская па сутнасці. Я нічога там беларускага не бачыў ніколі. Вось я ўжо некалькі разоў казаў, што з 97-8 году я за гэтым так пільна назіраю, і для мяне відавочна, што наўмысна проста знішчаецца беларускамоўная прастора, таму што адразу як Лукашенко стаў на чале, то ВНУ амаль усе перайшлі на расейшчыну. Вось. І, адпаведна, шкаляры, якія вучыліся ў беларускамоўных школах, былі вымушаныя пераходзіць на расейскую, каб атрымаць вышэйшую адукацыю. І ўсё, а потым за ВНУ пайшло... Так, адсюль мы паляцім уніз. За ВНУ пайшло ўжо і астатнія навучальныя установы, то бок, зверху ўніз. Коледжы, тэхнікумы, ўсё астатняе. Вось, і па факце за 30 гадоў, плюс-мінус 30 гадоў. Атрымалася тое, што атрымалася. Блядь, куды мне ісці? Што дзеецца? Ці мне лягаць спаць да ранку? Ага. О, ось тут можна. Так, што там Twitch забурліў ужо? Што вам там запалак панакідалі з бензінам, ці што? Ох, дзякуй Богу. Так, то зараз у школе на расійскай навучаюць? Так. Зараз я табе так скажу, што у гарадзенцаў, вось мы калі выязджалі з Беларусі, у гарадзенцаў, якія хацелі, каб іх дзеці навучаліся на беларускай мове, не было такой магчымасці. Ім проста не давалі садочак, не стваралі групу на беларускай мове. Вось да гэтага дайшла, разумееш? Бля, дзе мы? Славік, нешта я ачкую. Куды мы выйшлі? Што гэта? Што гэта такое? Вось, мы ўжо спаць хочам. Ты выехаў з краіны да Польшы? Так, разам з сям'ёй, усёй сям'ёй. Пасля 20-го году, калі што. Дрэва. О, знаёмае штосьці. А там што гэта такое? Вадаспад, там вадаспад. Усё. Так, трэба ўніз ісці. Што за вадаспад? Шыпшыны ёсць. Дрэва? Маць моя жанчына. Мы ўнізе. Ёсць такое адчуванне. Унізе мапа. Зараз чакайце, вось недзе тут. Вось дрэва гэткае. Вось тут яшчэ дрэва ёсць. Вось тут вадаспад, бачыце? Вось мы недзе тут апынуліся.
Я таксама ў Вроцлаве, чаму багата беларусаў маюць польскія карані. Нібы украінцы теж, але не так багата зустрічаю щось. О, слухай, Рыздам, ты гэта зачапіў такую тэму. Я табіраю наступнае. Ведаеш, што ёсць такі твор. Называецца «Тутэйшы». Гэты твор, карацей, ён пра тое, пра крызіс беларусаў выключна, пра тое, што нашыя суседзі, што з усходу, што з захаду, яны ніколі не давалі нам магчымасці атаясамліваць сабе, як беларусаў ці людзей, якія маюць на сваю нацыю. Яны заўсёды лічылі, калі мы кажам пра Польшчу, што гэта выключна усходнія крэсы, што яны палякі. Адпаведна, расейцы, што вы расейцы, але са знакам якасці, як зараз Лукашенко кажа. Вось, таму гэта вельмі даўняя праблема. Ёй уже, прыблізна 200 год усё гэта мусоляць. Гэта пачалося яшчэ з Рэчы Паспалітай, то бок з 1600... шчыра. Калі забаранілі выкарыстанне беларускай мовы і перайшлі на польскую, гэта быў 1694, падаецца, вось такое. Вось адтуль гэта ўсё ідзе. Так, old school, не так, беларускую мову лічаць роднай 85+. Во, размаўляюць каля 20-25. Можа быць, не ведаю. Мне, калі што, з майго асяроддзя размаўляла літаральна 3 чалавекі. Вось, на той момент, калі я жыў у Беларусі, то не 25%, так не было. Old school, можа, у цябе проста іншае асяроддзе, тут няма праблемаў. Не разумею, як беларускую можна лічыць роднай, у сэнсе. 87 было ў 99 годзе, вось, зараз 61. Old school, вось тут больш падобна на праўду, сапраўды. Я помню проста, як у паследнюю перапіс насельніцтва вельмі быў пастаўлены пытанне, так, які вы лічыце сваю родную мову, то бок на якой вы размаўляеце з дзяцінства. Вось так было пастаўлена пытанне. Вось гэтыя підары менавіта так і паставілі яго. Так. Аня там нешта не тое напісала. Афенсів Зольнер, вітаначкі зноўку. Так, таму што палякі адхапілі палову Беларусі ў свой час. Так, вось калі мы кажам больш бліжэйшы гістарычны момант, гэта Другую светавую вайну, пасля Першай светавой, яны проста Расія і Польшча падзелілі папалам. Вось гэтая праблема выявілася ў той момант проста найяскравейшым чынам. Таму што адзін народ быў падзелены паміж двумя дзяржавамі, адна казала, што мы палякі, другая казала, што мы расейцы. Вось у гэты момант, мне падаецца, быў самы-самы пік. 200 год гэтай праблеме няма, ёсць. Неправда, Афенсів Зольнер. Рускі свет і гісторыя рускага света, яна пачалася з Петра I. Першыя вось гэтыя крыніцы, якія казалі, што ёсць велікаросы, ёсць маларосы, ёсць беларосы. Так, назовем гэтае. Таму, калі цалкам гэтую праблему падымаць, то і ўжо 300 год, а не 200. А 200 год гэта калі гэтая праграма, дырэктыва, ці як яе назваць, з тым, што мы частка расійскага свету, яна вось 200 год насаджваецца. Гэта маё меркаванне, у цябе можа быць іншае. Тут пытанне. Соркі за расійскую, перажывем неяк. Так, пайшлі далей. Нам трэба шукаць не захованку, бо нам трэба адпачыць. Мы прайшлі праз дрэва. Але, слухайце, там уніз яшчэ не. Гэта не той кавалак мапы, пра які я думаў. Што у нас па стомленасці? Трэба лягаць спаць неяк. Каб не гэты вецер, то было б лягчэй. Карацей, Рыздам, ты падняў пытанне вельмі такое глыбіннае. Я не ведаю, ці ёсць ва ўкраіне штосьці падобнае, такія вось пытанні, якія дасюль на працягу стагоддзяў не вырашаныя. Каб не была пастаўленая кропка нейкая. Беларусаў не было, праблема была. Беларусы былі, неправда.
Куды ідзем, чаго ідзем, замалявацца? О! О! Стреляй, блядь! Зараджаешь ты копца просто. Ну, девчина, ну ёб твою мать, ну... Ты збираешься, нібы, бляха, на нейкае вяселле. Зараджаю на стралу паўгады. Ой... Как тебе? Погрыз мне одежду, пусты. Той паскуднік выйшаў адтуль. Мы зараз злезем тут і пачнем. Падаецца, трэба будзе проста легче адпачыць. Адзінае што... Нема. Чакай, трэба паглядзець, што ў нас ёсць па паліве. У нас паліва нема. У нас паліва нема. Пячора. Хадзім у пячору. Так, ну да чорнасоценцы гэта пачатак 20-го стагоддзя. І кожны раз, калі вы чуеце рускі мір, ведаеце, што размова ідзе аб расійскіх фашыстах, гэта праўда. Фашыстах, якія сёння выглядаюць, дарэчы, раней гэта была інтэлігенцыя ўсё ж такі. Так, я нічога не бачу. Жудасная цемрава. Так, тут цёпла ўвогуле. Так, тут цёпла. Я б, шчыра кажучы, пайшоў бы тым шляхам, адкуль з'явіўся той воўк. Угу. Вось каб тут пакласці спальнік, загасіць і лягаць спаць. Бо у нас ежа ёсць, вада ёсць. Спокойно пераначуем і з новай сілаю пойдзем туды, паглядзім што-то, адкуль выйшаў воўк. Можа нават і надвор'е стане лепшае. Вось. О, там Паша уключыўся, ўжо размову з олдскулам. Давай, Паша, нацягні яго. За ўсё, што было, не было. Так. Троху батонікаў. Рэздам выйшла, што ў мінулым былі трагедыі, а зараз гэта дае мажлівасць закрепіцца ў Еўропе легче і ўцекці ад лакальнага агрэсора. Гэта было заўсёды, я табе так скажу, што на працягу ўсёй гісторыі беларусы. Вось асабліва мы кажам, калі пра перыяд, больш такі дакументальны, калі ўжо было гэтыя сведкі нейкія пра тое, як адбывалася насамрэч, так яшчэ гадзінку, слухайце. Вось, то за апошнія 150-170 год нейкія дакументы маюцца па міграцыі беларусаў. Вось кожны раз усё гэта адбываецца. Уцякаюць. Заўсёды на захад. Хто цікае на ўсход, там у капца. Так, и что это такое? Где светло? Мне показывало, что уже раница. А гуля на украинской? Так. Не, это украинская мова. Потому что у меня... Мосток. Ёб твою мать, я згадав, де ми. Усё.
Я узгадав, куди ми вийшли. Ми тут були, пам'ятаєте, там пройшли, аж ще звалилися з скали. Вось ми де, вось ми тут пройшли. Ой, чекай, де тут гэты мосточок? Не намаляваны, то бок мы пройшли недзе ось тут. Ён ідзе па вось гэты тут не намаляваны, і вось тут, мне падаецца, зваліліся. Там такая шчыліна была на дарозе. Мова падобная. Ты ж чуеш, што вельмі падобна. Я, наколькі памятаю, апошняе нейкае даследаванне глядзеў. Толькі чакай каго? Нашых лінгвістаў беларускіх. Яны там разбіралі падабенства, непадабенства, і яны казалі, што прыблізна 80% слоў у нас аднолькавых. І паходжання аднолькавага з Украіны. Вось, і маўленча нейкія прыкметы ёсць аднолькавыя і ўсё такое. У вас ёсць нейкія прыкметы, якія вы пазычылі ў расейскай мове, там канчаткі, некаторыя слоў даволі шмат таксама. Вось, і у нас тое самае, то бок некаторыя там канчаткі, гукі і гэтак далей. Просто у іншых месцах, назовем гэта так. Вось, таму мне падаецца, што беларус, што украінец разумеюць адзін аднаго без тлумачальнікаў усялякага. Так, вось гэты дом. Так, мы калі што, чаму мы ідзем уніз? Мы ідзем на аэрадром. Нагадаю вам, што мы ідзем на аэрадром. А пераход ён там. На аэрадром, вось ён. Нам сюды. Так, а на фоне войны есть сдвиги в сторону мовы Украине самой. Слухай, тут усё складана. Тыя беларусы, якія з'ехалі пасля 20-го году, пасля 22-го году, то яны даволі адкрыта, даволі вольна аб гэтым могуць размаўляць. Яны толькі калі і стрымліваюць сабе, толькі ў тым выпадку, калі вяртаюцца ў Беларусь да родных, маюць такую магчымасць і не баяцца яшчэ быць у вязніцы. Патрапіць у вязніцу. Я маю гэта на ўвазе. Так, ось тут праход. А што тычыцца тых, хто ўнутры краіны, то вельмі складана. Пасля прыблізна там конца 19-го году, у 20-м годзе асабліва, Лукашенко, давай так, калі коротка, калі больш зразумела, Лукашенко для сябе высветліў, што людзі, якія з'яўляюцца носьбітамі беларускасці, назовем гэта так, з'яўляюцца ягонымі асабістымі ворагамі, нягледзячы на тое, што ён сам трасянцы шпарыць пастаянна. Але вось так сталася. Можаш паглядзець, калі маеш такое жаданне, агляды таго, што было ў 20-м годзе, і там ты ўбачыш, што людзей, якія размаўляюць вольна беларускаю і выключна беларускаю з... Чакайце, только... Чаму? Як тут прайсці праз гэты вось кавалак? Я не разумею. Няўжо толькі адзін шлях у нас падаць вось на гэтыя скалы і неяк паўсці там па іх. Чаму я тут не могу прайсці? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я не хачу. Я не памятаю, як мы спускаліся. Памятаю, што мы зваліліся тут. А вось куды? Карацей, што гэтыя людзі, якія карысталіся беларускаю выключна, ім нават метку ставілі, калі арыштоўвалі. Таму вось такая сітуацыя. Калі ты кажаш пра размовы, карыстанне беларускай мовы на тэрыторыі Беларусі сучаснай, мне падаецца, гэта магчыма толькі тады, калі ты будзеш крычаць пра тое, які бацька добры. Толькі так. Бляха, блин.
Няўжо трэба паўзці па гэтых каменьчыках зноў? Как тебе трасца? Зноў не згодны. Так, у міграцыі большасць не на Беларусь, так похуй, ім бы хутчэй пашпарт атрымаць, забыцца, а вось у Беларусі наадварот нейкі рэнесанс беларускай культуры мовы. Слухай, тут ведаеш, што наконт таго, які там рэнесанс мовы, культуры і гэтак далей, мне такое адчуванне ёсць, што гэта зроблена выключна для таго, каб перад Пуцінам мець большую вагу. Мець большую вагу і каб застацца на гэтым сваім. Ці падаць у дысціне? Мне падаецца, трэба падаць. Выбару няма. Та халера па ім. Паехалі. Ух, праскочыў. Халера, каб я толькі ведаў. Вось. Гэта хутчэй палітычны момант, таму што там і Марзалюк пачаў мову карыстацца выключна. Час ад часу недзе там выкарыстае. Марзалюк, калі што, Раздзім гэта такі палітык. Гісторык тыпу беларускі. Вось. Ну і ўсё такое. Якім Пуціну гэта літаральна людзі, выбачаюся, гэта літаральна людзі звычайна робяць для 1000 чалавек аўдыторыі, але іх там не шмат, што гэта закранае добрую частку моладзі. Так, усё, мы прайшлі нам сюды. Давай так, я табе скажу, што калі нават 20-го года не было, усе гэтыя блогеры, усе існавалі, беларускамоўныя, я новых твараў я не бачу амаль што. Тых, якія пераходзяць на беларускую і карыстаюцца ёю. Можа, давай так паставім пытанне, а ты сам звяртаў да 20-го году? До 20-го году на існаванні гэтых беларускамоўных блогераў. Ты шукаў іх, ты карыстаўся імі? Можа быць, гэта ты абмяжоўваў сваё асяроддзе такім чынам, што іх было няшмат у тваім асяроддзі? Так, адзін там зверху штосьці ёсць? Некае незвычайнае, слухайце, дрэва там было такое. Галінкі абавязкова падабраць. Так. А нічога няма. Гэта такая падманка-заманка. Так, Марзалюк заўсёды па-беларуску размаўляе, ён і завакае ўтопіць. Не ведаю, я не вялікі аматар біяграфіі Марзалюка. Мне не падабаецца толькі тым, што ён сістэмны чал. Праўду кажаш, як будзе попыт, будзе прапазіцыя. Во. Так і ёсць. У нас зараз нібы звідкі з'яўляюцца блогеры украінскім якісным контентам. Так, мноства хто з тых, на каго я быў падпісаны, перайшлі на украінскую, гэта добра. То бок расійскую яны балакалі заўсёды. А пасля 22-го такія хоба пераключыліся. Гэта цудоўна, мне падаецца. Я заўсёды па-беларуску размаўляю. Штосьці мне ўзгадваецца, што ён інтэрв'ю шмат даваў расійскую. Old school. Я вось не памятаю, каб ён заўсёды размаўляў расійскую, беларускую.
развалиться только, блях, в этих покручастых местинах. Я тут не лазил ніколи, что это такое? Где мы находимся зараз? Ну, может тут? Подается, вот тут идем. Я уже забылся, один раз только тут ходил, там не памятаю. Так, але якщо у школах РУ бацькі размаўляюць РУ, то моладзь ведае беларускую. Калі хоча. Калі хоча. Калі хоча, вядома, яна ведае. Таму што сярод блогераў даволі шмат, слухай, маладых сустракаюцца. І не толькі тых, якія з дзяцінства размаўлялі беларускую. Ну, тыпу, бацькі беларускую, яна беларускую. Не, ёсць шмат тых, якія Беларусю цікавяцца яшчэ з пачатковай школы. Гісторыю, ўсё такое, і наўмысна пераходзяць на беларускую. Ёсць жа ж нават у сеціве лазіць такі ролик, дзе Лука у 20-м годзе, напрыканцы, у пачатку 21-га прыехаў у... Вось зараз будзе вельмі цудоўна і паказальна пра Беларусь, што ён прыехаў у сувораўскае вучылішча. Тыпу там сядзеў перад гэтымі шкалярамі, сувораўцамі, падкрэсліваю. Калі ты, можа, рэздам не ведаеш, Сувораў — гэта антыгерой Беларусі. Нягледзячы на колькасць вуліц у гарадах і мястэчках. Вось. І там нават з'явіўся чалавек малады, які беларускаю з ім размаўляў сярод вучняў. То бок дзе ўжо ёсць гэтае засілле расейшчыны, а менавіта ў сувораўскім вучылішчы, на мой погляд, гэта будзе проста 100% верагоднасць. Але нават там з'яўляюцца людзі, якія не баяцца і задаюць пытанні і ведаюць і гісторыю, ганарацца ёю і прытрымліваюцца сваіх гістарычных каранёў. Так, слухайце, хутка ўжо есці трэба і піць. Піць яшчэ не праблема, а вось есці праблема. Нам трэба выйсці да чыгункі, як мага хутчэй. Так, інтэрв'ю даюць па-расейску, гэта нічога. Можа быць. Адносна беларускай, то яе ў школах вывучаюць, таму нейкі мінімальны ўзровень ведаў зберагаецца. Так, у школах вывучаюць, але на тым самым узроўні, як і расейскую, а пасля 20-го году расейскай плюс 1 гадзіна у параўнанні з беларускай моваю. То бок расейскую вывучаць сталі больш. Можа, нешта змянілася за той час, пакуль мяне там няма. Але вось так было, калі я з'язджаў з краіны. Дзе мы тут? Мы паскідалі ўсё? Халера ясна, ты паглядзі толькі на гэта. Так, вугаль з сабою. Мы нават тут сякеру з ножоўкаю пакінулі. Так, усё. Пап'ем, паемо і ляцім уніз. Лукашенко распавядаў на беларускай. Ой, халера, у нас ежы няма. У нас ёсць вось гэтыя толькі дзве птушкі. Ці калісьці ён выключна беларускую карыстаўся? Ён выключна беларускую скарыстаўся ў 20-м годзе перад выбарамі. Ён прамову зрабіў, бо бачыў ужо настрой людзей. Вось, ён сабе прамову зрабіў беларускую, але чытаў гэта з нататкі. З нататкі, якую прынес з сабою, то бок ён вольна не карыстаецца, пры гэтым пры ўсім у яго такая нармалёвая трасянка. У сэнсе таго, што па-расейску ён таксама не размаўляе. Так, 2 труса бега, але іх мяса мне не патрэбнае. Бо яно нізкакаларыйнае. Больш часу страцім. Лукашенко на трасянцы размаўляе, звычайна, калі яго пытаюць па-беларуску. Так. Згодны, сапраўды. Так і ёсць, згодны. Ой, хлопцы на твічы, выбачаюся.
Так, где мы тут находимся? Мы повинны зараз там злева недзе быць сыход да чыгуначнага гэтага будынка. Правда ж? Нам трэба да яго дайсці. Можа нават нейкага слухаце упаляваць аленя. На гэтай жа мапе ёсць алені. Вось ходзіць ён. Адзін, другі. Где ты там идешь? Рогатый. Это некая трава. Так, спыніся, спыніся, стой на месте. Не вырушися. Холера. У голову не трапіў, у шыю трапіў. Ён памрэ хутчэй за ўсё. Але придется чакаць. Где? Так, вось гэта будыначак. Падалося, ці ён там скача. Вось ён скача. О, памер. Дзякуй за дастаўку. 12 кіляў! Воу! Вось гэта цуд. Так, ну мне 4 толькі патрэбна, а вось гэта я таксама сабе возьму. Так. Што чакайце, давайте на Twitch пакуль што пераскочым. Выраслі гэта ўжо другое пытанне, з'явіліся яны падчас рэвалюцыі 5-го года. Такім чынам можна раскруціць там на захаднікаў і славянафілаў. О, на дворе полепшилося, але мы зараз здохнем, потому что холодно стало. Так, мистер Фінкер сам пачынае толькі пісаць і размаўляць. Вось, малайчына. Ужо штосьці, ужо добра. Я б сказаў, выдатна. Все, хаваемся. Все, дзяўчына. Не гэтае, не панікуй. Вогнішча. Так, памятаеш, Макс, у нас у РБ быў старшынёй ЖБК беларускамоўны. Выключна не памятаю, каб яго хтосьці прыцісняў, але большасць лічыла дзіўна, хтосьці захапляўся, але каб ушчамлялі, не памятаю. Калі мы кажам пра людзей, ніхто ніколі не быў супраць беларушчыны. Ніколі. Так, яшчэ 2. Ух, колькі у нас тут усяго. Палачкаю, так. Нам трэба 2 гадзінкі, ага. Так, скуру скінуць. Вось так, і мяняем на нявысохшае. Так, дзе яно? Кідаем. Зараз. Так, трэба сюды скінуць вось гэтую скуру, каб яна падсохла. Так, а вось сюды мы закінем вось гэта. Я ж кажу не пра прыніжэнне ад людзей звычайных. Я кажу пра прыніжэнне ад дзяржавы, якая трымае ўладу.
Так, колькі у нас 25 хвілін. А, выдатна, мы зараз сабе пер'яў трохі. Ось так. Так, што такое ЖБК? Жыллёва-будаўнічы кааператыў. Вось у тым і праблемы беларускамоўных лічылі дзіўнымі. Так, вось з гэтага ўсё пачынаецца, што прыніжэнне, што беларуская мова гэта нешта незвычайнае. Штосьці дзіўнае. Ну ўсё. А таму і ў інфармацыйнай прасторы з'яўляліся людзі, якія ўвогуле лічылі, што беларуская ім не патрэбная, што гэта не дамова, ну і гэтак далей. Таму што што? Правільна, таму што яна як найменей дзіўная. Адзін раз карыстаўся, каб сказаць, што вы на мове ўсё адно нічога не зразумееце. Так, усё папілі, паелі. 34 хвіліны, можна сабе вось гэта скінуць, трэба будзе. Давай яшчэ пер'яў, бо нам трэба рамантаваць будзе гэтага спальнік наш. О, Філ, вітаначкі, не заўважу, што ты ўжо тут. Прыемна бачыць. 10 хвілінаў, не, наступна я не буду драць, таму што магчыма падгарыць мяска. Хутчэй за ўсё не, але... Так. Усё ўзялі. 44 хвілінкі. Давай так. 2. Ось так. І пойдзем ужо на аэрадром. Зараз гэты тушачку скінем, якая нам не патрэбна, другую таксама скінем. Яна таксама не патрэбна. Што гэта у нас, бачыце? Тлушч. Так, ну а птушкі... Чакай, колькі у нас пуху? 7. А для ремонту патрэбна 6, мне падаецца. Ну, у любом выпадку, вось гэтае трэба скінуць. Што па вазе? 40. Гэта добра. Літр. Гэта не добра, трэба ўзяць. Все, выходим и идем на аэродром. А где же будем ремонтовать уже позднее? Так, то есть тут. Так, чекайте на ютубчику. Ён стары, уже давно ему тексты заўсёды пишуць. А ён, нягледзячы на тое, што стары ўсё роўна вельмі любіць размаўляць без усялякіх там нататак. Тут я з тобой не згодны зусім, таму што ён лічыць дасюль сабе вельмі красамоўным чалавекам. Нягледзячы на тое, уже колькі раз ён абсерваўся. А што скажу я пра Польшчу? Плануеш там назаўжды? Ну, сапраўды, так, дастаўка мяса. Польшча мне вельмі падабаецца. Слухай, Рыздом, нягледзячы на тое, што ёсць гістарычны такі падтэкст нейкі, і ёсць пытанне у навуковай праграме, якую выкладаюць у школе, таму што дзеці часам прыходзяць там распавядаць штосьці падобнае. Вось, і трохі іх гэтыя веды я карыгую. Вось. Ну і адпаведна кажу ім, каб яны задавалі, мабыць, не вельмі зручнае пытанне для настаўнікаў, але ўсё роўна пытанне правільнае. Вось. Усё гэта дробязь, таму што агулам Польшча вельмі падабаецца сваім, як бы гэта, архітэктура, назовем гэта так. Я ўвогуле, калі упершыню праехаў, былі выбары, там праз год ці два, выбары ў парламент, і я быў здзіўлены, што вось ты аддаеш голас за кандыдата, і менавіта ён прысутнічаў у парламенце, а не хтосьці іншы з ягонай фракцыі ці штосьці падобнае. Гэта проста цудоўна. Вось так павінна быць паўсюль, каб кожны адказваў за свае дзеянні. Было б няблага яшчэ зрабіць справаздачу, каб ён вось сваю гэтую кадэнцыю адбыў, вось, і потым яшчэ справаздачу сваю меў. Трымаў слова перад народам, перад сваімі выбаршчыкамі. І гэта было абавязкова патрабаваннем. Так, усё, мы на аэрадроме, нам трэба дайсці да сховішча. У нас тут два сховішча.
Ну, паглядзім, колькі яшчэ не вечар. Мне падаецца, мы да першага дойдзем, прыйдзецца там спаць. Прыйдзецца там спаць, таму што нам трэба знайсці бункер, а бункер, хутчэй за ўсё, на мапе яго няма. Зараз паглядзім справа, злева. Джасці, добра, памятаю, слухайце. Гелікоптер, памятаеш ВРВ, як мы з табою тут шукалі гэты кантэйнер металічны. Яшчэ там на стрымы ты глядзеў, дзе ён можа быць, а потым выявілася, што трэба заданне выконваць. Бункераў няма. Так, усё, гэта мы калі што выйшлі вось адсюль. У нас даволі доўгі шлях вось да гэтага схованкі. Таму хадзем. Так, няма чаго губляць час. Вось, і гэтае, чаго я гэтае? Крацей, у Польшчы вельмі шмат пазітыўных момантаў. Мне таксама падабаецца, што у людзей вельмі шмат волі, вельмі шмат свабоды, той, якой яны карыстаюцца, не вельмі добра, на мой погляд, часам, бо такія, ведаеш, рэчы, як ксенафобія, ўсё ж такі сустракаецца, і пры гэтым пры ўсім людзі сябе ніяк не стрымліваюць, бо яны не баяцца, што яны будуць пакараныя за гэтае. Гэта можна спакойна ператрываць, і ніякага негатыўнага адбітку ад гэтага не мець, калі прыстасавацца. То бок, усё вельмі няблага. Калі так па 10-бальнай агульнай скалі нейкай распавесці, то на 8 з 10 100%. Бракуе, ведаеш, чаго, каб не было 8 з 10? Гэта менш падаткаў, каб працаваць спакойна на ўмове працы. Каб працадаўцы не хваляваліся і не баяліся цябе працаўладкоўваць на месца па вось гэтай умове. Вось. І, вядома, трошкі больш грашэй у эканоміцы за кошт таго, каб былі больш багатыя, скажем так, кампаніі, фірмы. Таму што магчымасці дзеля гэтага ёсць, але наколькі вось я размаўляў з людзьмі палякамі, усе скардзяцца на карпорацыі, на прысутнасць карпорацыі, якія перашкаджаюць малому бізнесу і сярэдняму бізнесу асабліва. Вось сярэдні бізнес тут вельмі пакутуе ад прысутнасці карпорацыяў. Неяк так. Усё астатняе мне вельмі падабаецца. І клас людскі, так. А зараз Рафала абяруць, будуць вам нізкія падаткі. Паглядзім. Усё гнуткае, олдскул, ты гэтае не перажывай, не хвалюйся. Усё гнуткае, галоўнае, каб ніхто не хістаў гэтыя дэмакратычныя інстытуты, якія тут існуюць, каб нічога не мянялася. Але мяркую, што ўжо колькі? Два пакаленні у новай Польшчы жывуць, таму і яшчэ старое маецца, якое рабіла рэвалюцыю 80-е, таму ўсё будзе добра. Бліжэйшыя 20 год мяркую, што будзе спакойна. Нават з прысутнасцю Расіі пад бокам. Не будуць. Я веру ў тое, што будуць. Філ, от пашчасціла, що памер перад табою. Так. Што не трэба было бегаць па ўсёй мапе за ім. Гэта добра. У ідэале нам бы дайсці вось да таго ангару. Бачыце, вось там вежа гэтая, вось нам туды. Гэта ў ідэале, але па маіх успамінах мы не паспеем. Ой, навошта я гэта чапляць збіраюся, калі ўжо на двара ёсць зашмат грузу. Мова — гэта культурная мяжа, якая абароніць ад знішчэння вас як нацыі? Не. Old school. Ты вось тут наступіў на тыя граблі, якія паклаў перад табою Сталін яшчэ. Будзеш, можа, не верыць мне,
ці увогуле неяк не ўспрымаць гэтую інфу, але мову як вызначальную, мова як фактор, вызначаючы нацыю, прыдумляў менавіта Сталін. Можа не Сталін, можа нейкі акадэмік, але менавіта Сталін зацвярджаў, каб гэта так было. Дзеля чаго ён гэта рабіў? Дзеля таго, каб у выніку існавання Савецкага Саюза быў савецкі чалавек, каб была мова расійская ў яго, а краіна СССР. Разумееш? Каб знішчыць усе мовы суседскія і потым сказаць, што людцы добрыя, а вас-то ніколі не існавала, глядзіце, вы ўсе расійскую размаўляеце, таму мова, вядома, гэта той фактор, вось разумееш, як колер скуры. Вось цёмны ці светлы? Так, вядома, што цёмны гэта колер скуры у афрыканцаў. І ўжо ёсць пастава меркаваць, што яны адтуль. Вось чалавек перад табой, які з'яўляецца, ён адтуль. І можна запытацца, ты адтуль ці адтуль? Ён неяк абмяжоўвае ўжо, што ён не з'явіўся, напрыклад, у Нарвегіі. Мова гэта проста адзін з шматлікіх фактараў. І не абавязкова, абсалютна. Таму што цемнаскурыя нарвежцы сёння існуюць, калі што. Бо такі свет ужо стаў. Я і кажу, што мова бароніць ад знішчэння. Ой, олдскул, выбачаюся за сабе, канешне, але надта лёзунгава гэта гучыць. Я не згодны. Мова не існуе, нацыя існуе. Мова існуе, нацыі не існуе. Дарэчы, лацінку ўзгадай. Лацінскую мову. Мова існуе дасюль яшчэ, а нацыі такой няма. Таму гэта ўсё проста нейкія красамоўныя лёзунгі. Так, ірландцы без мовы справіліся на ўсё 100. О, дарэчы, Паўлік узгадаў сапраўды выпадак, які нядаўна абмяркоўвалі беларусы у Ютубе пра выпадак ірландцаў. Тое самае, так, мова свая існуе, занядбаныя, горшы становішча, значна горшае становішча ў параўнанні з беларускай, але нацыя трывае. І ніхто не кажа ім, што там не вывучаеце, не ведаеце, нішто падобнае. Візантій, квітаначкі, лёзунгі дапамагаюць змагацца. Гэта так, твая праўда. Лёзунгі дапамагаюць. Але трэба тут падкрэсліць, што менавіта дапамагаюць. Яны не вырашаюць, яны не ствараюць. Это проста як матывацыя. Все, я уже допек олдскула, он уже матюкается, лается. Бля. Латинскую мову придумали рымляне, тады, калі нацыі не існавала. Все, добре. А украіну придумаў Ленін ці штось падобнае. Выбачаюся, не. Придумали рымляне. Ведаеш, мне падаецца, мова, яна натуральна ўзнікае сама сабой, ее ніхто не прыдумляе. Гэта так. Нема ніякіх механізмаў, каб утварылася мова. А, дарэчы, вось беларус адзін, памятаеце, Зіменгоф, які ў Беластоку, дарэчы, жыў. Ён жа ж прыдумаў сваю мову, эсперанта. Вось, хіба што гэта адзіны выпадак на ўвесь свет, калі навуковец выдумаў сваю мову. Тыпу прыгожая, па ўсіх канонах зроблена і ўсё такое. Вось гэта, можа, прыклад такі. Але слухай, за тысячагоддзі існавання ўсіх моў, як там у нас? Слухайце, дык мы дойдзем да бункера гэтага. Можам і там адпачыць. Адзінае, што там ваўкі будуць у нас наперадзе, але... Так, генерал, что? Мармирион, генерали, угоршины, что была версия на зло, Ленин. Ну вот. Яшчэ один міф, так.
Сапраўды. Царкоўнаславянскую мову Кірыл і Мефодій, калі што напісалі. О, не, ўсё, давай пра Кірыла і Мефодія, слухай, олдскул, ты лепш за бізяпу. Лепш, дарэчы, вось за апошнія Філ Дімаў, я не ведаю, ты глядзіш, не глядзіш, вось ва ўкраіне правялі за гэтыя 2 гады, лічы 3 гады, вельмі добрую працу па таму, адкуль з'явілася кірыліца, як яна прыйшла да славянаў і гэтак далей. Раю паглядзець, бо ты зараз напісаў такую лухту, што просто пиздец. Кірыл і Мефодій, блядь, прыдумалі. Калі што, першыя літары кірылічныя з'явіліся на беларускіх землях, на Смаленшчыне. Ёсць кубкі, якія былі гравіраваныя кірылічнымі літарамі яшчэ ў 8 стагоддзі. А Кірыл і Мефодій, курва маці, з'явіліся, блядь, на нашых землях, там, не ведаю, у 9-10 стагоддзі. Так што давай без гэтага. Царкоўнаславянская. Хуянская, блядь, ведаеш што? Царкоўнаславянская. Гэта тая мова, якую ўзяў сабе маскоўскі патрыархат. Як асноўную. І карыстаўся ёй і папулярызаваў яе. Як адзіную правільную. Таму... Выбачайце, бамбанула. А так мне на голосе славяне пайшлі з Палесся. О, Паш, вось. Твоя правда. Усе славяне пайшлі з Палесся. Усе палешукі. Візантик, тым больш мова не магла ўтварыцца 2 чувакамі. Во, Візантик, абсалютная правда. Мова, якая існуе на зямлі, яшчэ не ведае алфавіту, яшчэ не ведае летапісі, і ўсяго такога яна ўжо была. І вандроўнікі пра гэта пісалі, і рымляне пра гэта пісалі, дарэчы. Па тых крыніцах, па якіх яны рабілі агляд земляў, суседзяў і ўсё такое, узгадваецца, што славяне былі тут, і балтаў яны ўзгадвалі. Таму Кірыл, Мефодій, ўсё такое. Так, куды я прыйшоў? Тут павінна быць скрыжаванне. Так, вось яно, дарэчы, вось яно. Нам сюды. Ідзі, дзеўчына, не спыняйся. Мы, дарэчы, не сустрэлі ваўкоў. А вось там, на гэтым шляху, іх павінна было быць 2. Ну, гэта добра. Можа, Кірык з Міхасём проста сістэмазавалі. Візантик, я зноўку спасылаюся на украінцаў, якія зрабілі навуковую працу наконт гэтага. Яны, па-першае, яны усталявалі тое, што Кірыл з Мефодіем ніколі не былі тут, у славян. Ім далі замову, каб яны стварылі. Ім, наколькі я памятаю, дала замову царква. Так, яны сабе ў Грэцыі гэта проста рабілі. І першы алфавіт, які з'явіўся, ён увогуле быў далёка ад таго, што выкарыстоўвалася на гэтых землях. Ну, у нас, у славян. Кірыліца, так званая. Да? Таму што кірылічныя літары ў сучасным існаванні, яны потым проста адаптаваліся з таго, што я стварыў Кірыл і Мефодій, і даслалі сюды ў гэты патрыархат. Вось, адаптаваліся з тым, што ўжо выкарыстоўвалася на гэтых на гэтых землях. Калі агулам, вось так гэта і выглядала. Я зноўку кажу, што ёсць нават сведкі археалагічныя, што ў 7 стагоддзі, 8 стагоддзі, можа, славяне выкарыстоўвалі кірыліцу. Вось гэтая літара В, ці як яна, Веді, яе назвалі. Так. Яна была ўжо на кубках выгравіраваная.
І гэта не была, калі што, руна скандынаўская. Менавіта кірыліцай была напісана на кубку. Пад Смаленском гэта было. Таму што калі хто забыўся, Смаленск гэта быў цэнтр, чаму такая назва? Цэнтр шляху ад варагаў у грэкі. Вось, і там акурат такі рамонт рабілі караблёў. Скандынаваў, ды і славянаў і ўсё такое. Тыя самыя цэнтры гэта Полацак, Рыга тая самая ж, правда? Кіеў і ўсё такое. Бляха, гэта туман. Каб яго ліха. Я не бачу нічога. Па шляху гэтаму ідзем. Мне падаецца, гэты шлях ён выводзіць троху у іншы бок. Так, гэта крумкачы паляцелі, то бок будзе змена на дварэ. Кірыліца гэта не мова, гэта алфавіт. Так. Так, гэта у нас узлётна-пасадка, вось ангар. Адзін. Так, ну, добра, па шляху прайшліся. Мне не гэты ангар патрэбны, а там будзе белы, вялікі такі. Гелікоптер. Адзін, самалёт другі. Ось там туды. Так, што за борт? Аво, 8. Белы ангар, нам да яго, тут будзем спаць. Мову царкоўна-славянскую напісалі ў 9 стагоддзі, пра якую дрэнную маскоўскую царкву кажаце, яны нават не падзяліліся яшчэ. Ты маеш на ўвазе, што не падзяліліся на артадоксаў? О, слухайце, у нас тут паўчаціна ёсць. І аленіна. Нормально. Царкоўна-славянскую напісалі ў 9 стагоддзі. Не чуў такога, не чуў. Я ж пакінуў скуру. Я пакінуў скуру пумы там і не забраў з сабою. Добра, зараз будзем лягаць спаць у любым выпадку. Трэба будзе толькі прачнуцца ўначы, можа будзе магчымасць пахадзіць пры паўночным ззянні, то паходзім. Пагуляем, пашукаем. Што ў нас па часе, дарэчы? Ой, яшчэ 12 гадзіны нема, то бок павінны паспяваць. У нас тут, бачыце, 78, так што да соткі лічу, што даб'ем. Всё, гэта ёсць. Так, кідаю всё. Возьмем сабе толькі 5 штук. Всё, давай, дзяўчына, лягай спаць. Вось 7-9. Так, мяне якось ватнік даказваў на твічы, што расіяне пабудавалі піраміды, потым Моисей іх вадзіў 40 год і прыў на балоту. Казаць, што я був. Да ладно, выглядае нават як нейкая казка з коміксаў. Таму пра тоді мова была зараджана, якім зацікавалі прабіты ты. Слухай, Марміріон і астатнія ўкраінцы, якія ёсць тут, вы падкажыце мне, што гэта за лухта, якую я пачуў, мабыць, 2-3 дні таму упершыню пра тое, што украінцы мора выкапалі. Гэта што такое? Ведаеце, дзе я гэтае мора пачуў? Чакай. Ёсць у вас такі блогер, які здымае ролікі, калі ён з ватнікамі там, ці то ў рулеткі. Не, я не чуў гэта, я не ведаю, пра што размова. Ён краце гэтых ватнікаў там спрабуе падлавіць. А ён такі добры малады чалавек. Вось, з чубам, як належыць всё. Вось, і ён там проста з імі размаўляе пра гэта ўсе рэчы.
пра гісторыю все такое. Ну і пытаецца, спрабуе заўсёды вывесці іх на чыстую ваду, каб яны прызналіся ў агрэсіі все такое. І мне часам трапляецца ягоныя гэтыя ролікі. Люблю глядзець. Так, ну мы з'ем спачатку вось гэты кавалачак, добра? 1.32 хопіць. Так, і што мы робім далей? Першае мы возьмем 2 кавалкі мяса. Ну і будзем чакаць туман, слухайце, нам патрэбны туман, каб знайсці гэты бункер. Бо нам вось так трэба будзе хадзіць, каб яно сіненькім свяціла. Злева. Чаму не злева? Злева, наколькі я памятаю, бункеру не было. Давайте паглядзім, каб все. Дарэчы, слухайце, трэба ж стрэл зрабіць. Трэба павярнуцца. Павярнуцца, слухайце, а там ён у падвале. Там у падвале знаходзіцца гэтае паскудства. Ну, варштат я маю на ўвазе. То бок, каб стрэлы зрабіць, гэта ў падвал ісці, а там вогнішча трэба распальваць. У Джасці, мне падаецца, быў яшчэ варштат. Хадзем да Джасці. Каб зрабіць стрэлы, бо у нас 4 стрэлы ўсяго. Забыўся, пра што я ўжо хацеў распавесці. Халерызм. Так, це мем. Ага. Не, гэта Рыбнікаў і Чарнышоў кажуць такія рэчы, сапраўдна хуйня. Ну вось, і цікава, адкуль гэта і пайшло, таму што людзі падхопліваюць гэта, разумееш, не гледзячы на тое, што гэта херня, якая зразумела ад самага пачатку, але ну цікава, якім чынам я натрапляю ў галаву гэтых людзей. Так, на РЕН-ТВ быў рэпартаж пра то, што дрэўнія укры выкапалі Чорнае мора, мы пачалі раскачваць. Так. І море хлапцямі балацяны выкапалі, бо заздраць нашу тбу. У іх нема. І ўсё? О, маць моя жанчына. Ты глядзі. Ну, зараз, бляха, мы тут згубімся. Так, мы былі тут. Да Джасці нам ісці, вось мы каля гэтых гор прайшлі. Вось яны. Нам трэба шукаць будзе, бляха. Вось так ідзем да самай гары, да самай сцяны. РЕН-ТВ, бритово-расійскі канал, не тое слово, слухай, філ. Я памятаю, калісьці я быў малы, ён яшчэ штось там паказваў добрае, а потым, як пайшло, яшчара нейкае там у іх там. Такія ўжо рэпартажы былі, там экстрасенсы, гэта ж у іх на канале экстрасенсы былі, правда? Бітва гэтых экстрасексаў. Ну і крацей, цудадзейны нейкі канал. Такіх дзівацтв я яшчэ не бачыў у сваім жыцці. Так, значыцца, правільна памятаю. Антисексов то у нас... У вас ужо ёсць? У сэнсе у вас ужо ёсць? А дзе яно у вас транслюецца? Ёсць украінская версія проста? О, Паўлік кажа, што па ТНТ яшчэ паказвалі, а я памятаю па РЕН-ТВ, што было. Так, трэба шукаць, тут уваход павінен быць недзе. Наверх туды. Але, слухайце, так ці інакш, мне падаецца, нам трэба карыстацца, пакуль ідзе туман гэты вось электрычны, нам трэба шукаць гэты бункер. Навошта нам гэтыя стрэлы патрэбныя, калі мы па сутнасці шукаем бункер. Таму хадзем проста. Тут гра. Вось тут пад'ём, напэўна, туды быў. У нас ёсць на канале СТБ бітва экстрасексів. На всяляк выпадак
высокахвалёвая гэтая. Так само чекаю. Карацей, цікавае шоу. Цікавае шоу. Мне зараз толькі ў Ютубе, калі што трапляюцца гэтыя шорты, дзе здзекуюцца з гэтага фармату. Там бачу нейкія такія падборкі, ці то расейцы, ці то украінцы, я ўжо не памятаю, украінцы хіба што украінцы. Яны рабілі гэтыя скетчы на хвілінку, дзе там вядзьмарка нейкая вошкаецца ў гной, ці нешта падобнае, такая ўся задумлівая, прыдумлівая. Карацей, смешна. Что такое? Змерзла малпа. Так, а мы тут пройдем. Я бачу дрэвы. Не пройдем. Уходим сюда. Стоп, стоп, стоп. Штосьці я згубіў, дзе гэтая скала тут была з правага боку. Так, калі што, у кішэнях у нас 2 кілаграмы мяса ёсць. То мы спакойны дзень пратрымаемся. Галоўнае медведзя не сустрэць, слухайце, каб ён тут быў. Бо ён хуценька нам высветліць, дзе мы і што мы. У такіх вось абставінах і пры такім надвор'і. А яшчэ была чутка, што ў 2 гадзіне ночы на РНТВ паказвалі парнуху. О, а мне падаецца, гэта можа не чутка, гэта тое, што хакеры зрабілі неяк. Я памятаю, што ці то беларускія, ці то украінскія. Я памятаю, што транслявалі нейкі канал па тэлевізарах, якія віселі вось у грамадскіх месцах. І там вось хтосьці ўзламаў і парнуху круцілі. Падаецца, гэта ў Беларусі было такое. Так, я ў сваём выжыванні толькі пачаў гэты квест, зараз перайшоў з аэрадрома на дальнія. Слухайте, ну штосьці нема. Нічога, пашукаем. Далі, напэўна, на самотны дрыву Мілтон, там пабачым. А мне падаецца, там на Мілтон не трэба заходзіць. Кости тут ляжыць, адпачываем. А там што? Табе трэба ўсе гэтыя станцыі аднавіць, каб яны пачалі працаваць. О, гэта мы знайшлі пячору. А пячора вось яна. То бок мы нармалёва так прайшлі. Зараз зойдзем у госці. Да гэтай, да пумы дойдзем. Яка будзе рычаць на нас. Я зразумеў, то бок ты зараз аднаўляеш працаздольнасць усіх гэтых вежаў, якія перадаюць сігнал. А іх, мне падаецца, 6 ці 5. Так. З тебе моцны канал. Кахана вбиваем у дзяцей, так? Я памятаю такое шоу. Не глядзеў ніводнага, але вось чуў шмат ужо пра гэта. Там яшчэ памятаю, было нешта пра суперняню, ці тата на хату, штосьці такое. Так, гэта гелікоптер. Гелікоптер у нас... Ось.
Так, ну мы амаль што палову мапы прайшлі. Я адзіна хвалююся толькі, каб не трапіць на пуму, бо ў такіх варунках яна нам красца тут хата на тата. Во. Кто ответственный за лопату? Ну там хапае жарту. А ось, да рэчы, ёсць жа гэта мем пра хлопца, які там за шакаладку зацірае. Ён жа сусед невядомы такі. І плача так. Гэта з якога шоу было? Не разумею, бляха, дзе гэты бункер? Добра, што хоць вецер у спіну, а то было б цяжка хадзіць супраць ветру. Мы калісь пасля п'янкі на ранак селі глядзець каханаму «Вбіваем дэтей». Вот то класная перадача была. Ну, а што зараз не здымаюць? Усё, скончыўся сезон. Бляха. Халадно. Дзе бункер? Палову мапу прайшлі. Трэба трымацца нейкага краю, а то заблукаем. Мы, калі што, зараз ідзем вось тут, па крайчыку возера. Вось пуму гэтую абышоў, вось так, вось тут ідзем. Так, калі адкінуць трэш, правільнае шоу, было цям карысна паглядзець і пабачыць саміх сабе збоку. Ну, вядома, гэта ў кожным ёсць. Я памятаю, калісьці глядзеў інтэрв'ю з рэжысёркаю ці з прадзюсеркаю вось гэтага шоу. Вось, там шмат цікавых рэчаў яна распавяла. Бункер, бункер. Блять, шаленство. Вось он ідзе. Ну давай, ты на возеры, ты не страшны. Зараз атрымаеш па сваю пысе, як заўсёды ў вока. Толькі, калі ласачка, давайце без медведзя, га? Бо я ў гэтым, бляха, тумане нават не схаваюся нідзе ад яго, ён мяне парве. Трэба будзе вогнішча развесці, во. Калі медведзя сустрэнем, трэба будзе вогнішча распаліць і адразу перад пысаю ягонаю. Так, мы дайшлі ўжо да вадаспаду. Вадаспад, вось ён. Вось ён. Не пелінгуецца, ну, штосьці ён тут не... Няўжо ён вось на гэтым канцы мапы, вось. Вось тут недзе. Нічога, павінна хапіць, я ж кажу, мяса ў кішэні ёсць, вада ёсць. Не прападзем. Я мапу ўжо забыўся, калі тут быў апошні раз. Можа, месяца 6 таму, 7, 10. Хазя. Ну, штосьці дык атрымаецца, праўда. Цікава, у аднаму месцы спаўніцца ці кожнае выжыванне ў розных месцах. Слухай,
Цяжкае пытанне, таму што звычайна вось у такіх вось сюжэтах у адным месцы. Дзе гэты будыначак? Не замаляваў. А, не, во, вось гэты. Кручочак. Звычайна, калі вось разглядаецца вось гісторыя нейкая, як цыкл гэтых задачаў, то павінна быць Fingers feel numb. у адным месцы. Так, я памятаю, як там супергіператыўная хлопчыка адправілі ў секцыю па барацьбе пад патранажам палка Азоў. Я адмо здзівіўся, колькі было супольнага паміж нашымі секцыямі і іншымі. Тады зразумеў, што з украінцамі у нас значна больш супольнага. Сергей, ты адкуля? Не, калі што, я беларус. Я беларус, а зараз вымушана жыву ў Польшчы. Ужо шмат гадоў. Вітаю, дарэчы, вітанашкі табе. Не памятаю, каб ты дзесьці пісаў штосьці. Так, давай з'емо оленя. Кілаграмчык запіхнем. Літр вады застаўся. Ну, трэба будзе распаліць вогнішча, потым напарыць сабе яшчэ. Дарэчы, хутка што ў нас, бачыце, і тэмпература спадае, таму акурат і спатрэбіцца гэтая вада. А ты, Паша, хадзіў у Беларусі яшчэ на секцыю барацьбы? Вольнай ці якой? Бо я не памятаю, каб ты распавядаў пра гэтае штосьці. Вітаю, проста вымова цікавая, беларуская, якая ёсць, свая добрая. На выходных же мае кермо прыехаць. Ну то віншую цябе з гэтым, хутка будзе са страном. А якое, дарэчы, ты купляў, Філ? Ты з адваротную аддачу, нейкае штосьці добрае ці звычайна бюджэтнае? Бо я калі гуляю на геймпадзе ад гэтага Xbox One, то ён мне, напрыклад, адваротная аддача вось гэтымі двумя маторчыкамі, якія ў ягоным складзе маюцца, добра дае разуменне, па якой паверхні ты едзеш. Ну, карацей, прышпільна. Вельмі падабаецца гэтае. Так, а давайте-ка мы вось тут адпачнем. Так, усё. Тут мы не адпачнем, вылучаюся, трэба шукаць іншае месца. Так, куды мяне занесла? Можа, трэба было па вадзе хадзіць, а не тут вось. Ну, так і ёсць. Залез, бляха, як коршун. Ёсць. Распаліцца? Спадзяюся, распаліцца. Бюджет плюс-мінус бюджетны Logitech G2. О, гэта вядомая марка. Гэта вядомы нават, мне падаецца, адзін з такіх... Ай, гуру, як гэта называецца? Давай вугаль. Блять, выскочила з головы. Збалансаваны, во, па якасці, па коштах. Вось гэтая серыя G. Я багата у каго сустракаю. На, у нас ежа ніяка. Можна гарбаткі папіць толькі. Каб сагрэцца. Давай, рэйшу.
Якщо як сподобається, буду вже розглядати бази з прямим приводом по типу Моза. Ой, Фонатек, мені подається, це вже для фанатів. Я пам'ятаю, як я глядів канал ніякого хлопця, який там по формулі, до речі, так, українці так само, який формулою займається. То він собі купляв щось там за 1500 чи за 1000. Акурат таких Фонатек. Мені подається, це шалене нечто. О, все потеплело. Давай, трошечки. I am too tired to think straight. Та не переживай, дівчина, все буде добре. Треба зараз тільки спуститися нам вниз. Потім ми залезли, бляха, на эту ось високу скалу. Блін, що це? Ветер, відомо, неветливий. Теквондо. Кандидат у майстри спорту по муайтай займався з особовим складом АМАПу з 12 по 14 год. Что себе ты? Ты что, хотел стать силовиком, ты что? Ты просто так тебе штырило от ветра. Где-то 5-й бункер. Неде тут, неде на мапе. Неде на мапе. Так. Ну, ходим тут. Та йопересити, я знов кудись ти залез. Меня штырило просто так. Бля, ну, девчина, ну, ай. Якая ты незграбная, просто не могу с тебе. Повязку. Давай, роби повязку. Гэта мы, калі што, у кошка. Дзе было больш паталяльна? Гэта не ў кошках так сабе ногі круціць. Некий выворотень. Что там слева такое постоянно шапотить? Трусы, что вы тут бегаете? О. Вот это скала некая. Ну давай сюда. Так, ну, ти знову зараз собі ноги скрутиш. Пішли навколо. Галинки треба позбирати, бо я бачу, там у нас 3-2 зосталося. Так, мы повинны были уже вось отсюль перейти вось сюда. Мы недзе вось тут ходим. Так. Стал юристом, но меня штырило просто так. Захотел стать капитаном до легкого плавания, але фізкультурно отримав травму і став юристом. До речі, хотів поступати у Щечень,
А что там у Шчэціне такого? Я веду ў Беларусі Шчучын. Можа туды? Не, недалёка ад гора не есть. Все, бляха, у каменьчыках гэтых не прайсці, не праехаць. Академія мараходкі для цывільных у Польшчы. О, возера нейкая на версі. Так, зноўку трусы. Гэта снег, мяркую. Ці што тут такое? Не, гэта просто так. Не цікавіць. А прикольно было б, мне падаецца. Паша капітан. Халера, бляха. Что отбывается? Не, на такое мы не узыдем. Пусто, пусто, пусто. Паўсюль пусто. Карацей, марылася одно, атрымалася, не атрымалася. Часам здараецца такое гаўно. Ведаеш? Зато атрымалася па-іншаму. Мне падаецца, шкадаваць тут няма чаго. З улікам таго, што ты лёгка зараз зменіў сабе працу і знайшоў сабе у юрыспрудэнцыі. Правда? У юстыцыі. О, шлях. Супер. Ён вядзе наверх, наколькі я памятаю. Угу. Вось, мы выйшлі недзе вось сюды. Прыблізна. Дзякуй Богу, мы сустрэлі толькі аднаго ваўка у такіх умовах. Прайшлі 2 рэспаўна мядзвежых, ніводнага не сустрэлі, таксама добра. Ты што гэта? А, ну так, ужо ўсё. Хутка ноч.
Целый день валандаемся. Так, треба вырашыць нешта, куды тут дзявацца. Я не упэўнены, што ноччу ж гэты туман ён знікае, правда ж? То бок толькі калі паўночнае ззянне будзе, то нам будзе даступна гэта ўсё. Што мы тут пакінулі? Нічога. Тут пуста. Воды троху ёсць. У нас колькі воды? 2,20. Пакуль што хопіць. Так, карацей, мы выйшлі ўсё ж такі вось сюды, дзе гэты домик. Стоп, не. Во, мы тут, вось тут мы зараз падняліся. Я не тую дарогу знайшоў. Мне падаецца, каб з правага боку быў бункер, ён бы ўжо запікаў, накіроўваў бы туды. Там уходзім налево. Так, гэтая плоскасць перастала трышчаць. Значыцца, хутка рацыя згасне. Добре, де зафільмував, вже запомповуєш на YouTube. Малайчина. Не губляєш ні хвилинки. Слухайте, тумана амаль што нема, правда? Уже зникае. А рацыя ўсё яшчэ працуе. Як гэта атрымліваецца? Гэта баг ці фіча? Усё, так, ці ў нас ёсць дзе начаваць. Ёсць пячора, я памятаю, не гэтая, а іншая. Вось гэтая ёсць пячора, так. Можа ў яе залезці. Паспаць, а, мабыць, уначы будзе паўночнае ззянне, выйсці ў такім выпадку. Праз астрыб я і сам пачаў капаць. І засынаць. Трэба кофе заварыць. Так, трэба. Так, зараз толькі-то знайсці трэба. Я гэтае месца павінен добра ўзгадаць, таму што калі гуляў упершыню ўвогуле адкрываў гэту мапу, замалёўваў, то ўсё такое, каля гэтай пячэры было 2 ваўкі. Яны мне так добра прасадзілі па срацы. Так, трэба падумаць, дзе можа быць бункер. Мы не дайшлі да Джастина, мы не пайшлі туды, наверх да яго. Ёсць адчуванне, што бункер можа быць у куце недзе. Зараз пакажу. Вось мы дайшлі сюды, вось да гэтага месца, і пачалася вось гэты туман.
І ми пайшлі вось так. Менавіта вось так, каля вады, вось бачыце, вада. То бок, можа недзе тут. А можа і тут. Карацей, трэба зараз знайсці пячору. Легче спаць. Бо у нас мяса ёсць, зараз паемо. Можа ваўка, дарэчы, сустрэнем, ды і заб'ем яго. Учора до позняй ночы обстрэлы, то мала спаў. О! То спачуваю. Я як гляжу Балаганова, там, што і яшчэ у нас есть такая Марголя Аўчук у Харкові жыве, бо выйшла замуж за украінскага ваяра. То мне падаецца, там штодзень гэтае лайно робіцца ў іх. У Харкові так дакладна. Слухайце, злева я бачу дарогу. А якім чынам яна тут? Бункер на самому заходе. На заходе мапы. Вось тут? Сапраўды, вось каля Джастина недзе? Не, чакай, злева. Захад же гэта ж лева. Мы акурат тут і ішлі, вось бачыш, мы выйшлі вось тут, падняліся да гэтага будынку, мы вось тут і былі. На ўсходзе, так? Сапраўды, вось, ну, ага. Не, ну мы слухайце, да Джастина не дойдзем. Бо, так, зараз будзе ноч. Так, а як бы нам гэта палепшыць сваё становішча, калі так? Пячора, мы недзе тут зараз. Вось прайшлі, дарэчы, трусаў. Не, нам трэба знайсці гэту пячору. Нам трэба і там адпачываць, лягаць, а ўжо калі будзе паўночнае ззянне, то ісці праз вось туды, у прамым накірунку туды да Джастина. У Харкові так то піздець, выбач на слове, выбачаю, вядома. Разумею, так. А яна толькі нарадзіла яшчэ малога свайго, дарэчы, Максімку таксама. Вось, то цяжкавата. Амаль штодзень, амаль штоноч. Тэрарызуюць вырадкі-выблядкі, як яшчэ іх назваць не ведаю. А воўк. Вось ён, маркер. Вось тут пячора. Вось тут пячора. Так, я памятаю, што калі з яе выходзіш, трэба сюды налева, а потым ісці направа. Так і зробім зараз. Хадзі сюды. Кыс. На табе ў вока. І мяса. Давай на усяляк выпадак усё забяром. Пригатуем, зараз сабе смачна паемо. Так, я нагул не разумею сувязі паміж туманам і рацыяй, а гэта анамалія. Ты проста прапускаеш лор менавіта гульні. В тым сэнсе... Чакай, трэба паглядзець, а у нас там ёсць трос, адсюль не бачна. То можна і з камня спусціцца, каб не ісці наўкола. Лор прапусціў, таму што глядзі, што адбылося у гульні у цэлым. На выспе гэтай, на востраве Вялікі Мядзведзь, адбылася анамальная электрамагнітная хваля. Ну, то бок, тыпу выбуха ці нешта падобнае. Астрыд разам са сваім сябрам яны пацярпелі. Нема тросу. Хадзем назад. Бля, ты сур'ёзна зараз? Туман пачынаецца. Так. Блин. А ну хадзі сюды. Так, тут нема сапраўды. Поверым Сергею, пойдем на гэты... На ўсход.
Пытанне толькі, як доўга будзе туман ісці. Дзе пячора, каб ёй трасца? Памятаю, што пячора была недзе ў закуточку такім. Трэба было праз снег, праз бурт снежны прайсці. І яна схаваная была ўнізе. Не, гэта не выглядае. Так, як ісці ад Джасціну, то трэба ўзяцца ўправа. О, мы знайшлі уваход. Ад Джасціна ўправа, угору і на поўнач. Ага. То бок мы каля возера праходзячы, мы проста не зачапілі хвалю гэтую. О, бачите, у нас тут яшчэ ад аленя скура маецца. Так, скідаем. Так, дык можна, дарэчы, вось гэтай скінуць таксама. Гэта сухая, ўсё. Так, хадзі сюды, трэба будзе, можа, паспаць тут крыху. Come on, little fire. Так, 49-48, лягаем спать. Ось так зробім. Гадзінку спім. Я спадзяюся толькі, што гэтыя туман ён не сыдзень. Боже, дзеўчына, ты... з-за туману яна не хоча спаць. Не, ну мы зараз не ляжам. Калі вось такая справа. Я маю на ўвазе, што на 30 хвілін мы 100% не ляжам. Стой. Дзе гэты кавалак? Ось. 49-48. Може зараз поспіш? Так, типу паветра насычана мелкімі часціцамі. Адкуль увогуле берецца электрамагнітная? Ну, гэта проста анамалія. Гэта наўпрост анамалія, якая здарылася, і ўсё. Так, 5 хвілінак. Давай. Мы все равно зараз спать не зможем. 800, ось гэта мы з'ємо. Поп'ем. Ці я адкрыў астатнія трыбо? Я ўсе пааткрываў ужо. Батюшкі, бляха, муха. О, нам сюды. Гэта апошняя галіна задач. Вось, бач, апошні гарызонт. Нам трэба толькі гэты бункер знайсці. Атрымліваецца. Та, ну. Скончылася гэты туман, бачыце, уначы ўсё ж такі яго няма. Все, лягаем спаць. Не. Так, до ранку у нас. Тады нарм. Что, не спится тебе, дзяўчына? Так, середина ночи? Ты устала. Посикать, я так разумею, попить. Як гэта знаёма. Что там яшчэ? Лягай, спі. Ну, з'еш кіль мяса. Что, полепшало?
4. Каб да ранку хапіла. Так, ну яшчэ крыху зусім засталося. Давай. Пасядзець у карты пагуляць. Яшчэ давай. Усё. Ну, трэба будзе вады нарабіць яшчэ. Там нейкі вецер чую. Камень з сабой насіць. Так, кажаш ісці да Джасціна. Ну, добра, добра. Хадзім у хату да Джасціна. Няхай сабе без туману, але... Навошта ён нам, правда, наадварот, каб было светла. І лагодна. А чаму гэта ён, дарэчы, тут валяецца? Я ж усё з яго зняў. І скуру, і кішкі, і мяса. Так, тут мы ж, падаецца, па скалах спусцімся. Можна да самой хаты не падымацца, хай застаецца на паправую руку. Ну, калі будзе туман, то так і зробім, а так-то нам, бачыш, вецер даволі моцны. Не так ужо і халадно, але ўсё ж такі тэмпература падае. Вось там, падаецца, нам туды трэба. Ідзі, ідзі. Не спыняйся, дзяўчына. Таким чынам пройдзем. Там адзінае толькі я памятаю, што ёсць нейкі роў. Трэба яго будзе неяк высці, знайсці месца. І на ўзлётна-пасадкавай паласе там будуць ваўкі яшчэ. У нас засталося 3 стралы толькі. Ну, на ваўкоў хопіць, гэта факт. На мядзведзя можа і не. Тут галоўнае пабачыць яго здалёк толькі. Вось ён шлях. Так, ну такое надвор'е хутка можа змяніцца, на жаль. Будзем спадзявацца, ні завірухі, нічога падобнага мы не сустрэнем. Так, нам трэба трымацца вось туды, бо там, куды мы зараз ідзем, там пума. Давай праз возера пройдзем. Кромкачы лётаюць, добра. Каля Джасці будуць 2 воўка, так? Ну, звычайна. А я ўжо не памятаю, слухай. Мне чамусь спадалася, там не было загроз ніякіх. Тут же чалавек ляжыць, я забыўся. Памятаю, што лутаў усё. Дзе пер'я? Ой-ой-ой. Ну што вы лётаеце, яшчэ адныя.
100% нейкія сваякі вось тых кромкашоў, якія таксама там ляталі, ніякіх пер'яў не накідалі. Скулапныя пачвары. А тут же ж бяспечна, наколькі я памятаю, па возеры хадзіць. Тут же ж няма гэтых тонкіх. Месцаў, дзе можна праваліцца пад лёд. А то я ўзгадваю адно сваё захаванне, адно з першых. Мабыць, нават памятаю, што гэта была другая гульня у выжывачы. Я па гэтым, бляха, па дрыве хадзіў. І там проста зваліўся, потом воўк напаў, мядзведь напаў, бля, я змерз як малпа. Дабег да вагона, скінуў усё дрэва, скінуў адзежу, карацей, лёг спаць. І у мяне тупа памылка адбылася, што я накідаў у бочку паліва на 4 ці 5 гадзінаў, а лёг спаць на 9. І ўсё, блядь, паабмарожваў сабе ўсё, што можна было. Хіба што там каля 70% ХП, яно проста пачырванела, больш не аднаўлялася. Ось, так што, ну, я недоўга пратрымаўся, там прыблізна 40-60 дзён у той гульні, бо мяне наступны мядзведь просто заваліў. Ці лось, ці мядзведь, я ўжо не памятаю. Завіруха, мяці, завіруха, паскуда, куды ж ты лезеш? Ось там Джасці наш. І ўсё, яно схавае проста яго. Ну, да вежы трэба дайсці, пачакаць, пакуль завіруха пройдзе. Так, а я тут падымуся ці не? Толькі давай, дзяўчына, без гэтых сваіх выгібонаў, што ты ногі не так ставіш. Усё, зварыў сабе кавы, як пошыкі, бо я трошкі прапусці, пакуль варыў. Сергей, бачыш, дапамагае. Ён кажа, што каля хаты Джасці павінен быць бункер той, то бок мы ў пачатку маглі ўсё гэтае прайсці, не шукаць так доўга. Недзе там ён наверсе знаходзіцца, бо мы прайшлі каля вады, а трэба было падняцца наверх да хаты Джасці. Сухаця можа рызыкнуць, можа пайсці, бо я бачу, што троху запавольваецца вецер. І дзеўчына не так ужо і мерзне, ось як адная была гэтая рыска ўніз, так і яна і паказваецца. Здаецца, незваны госць. Не. Гэта якая яна, другая, не другая, чакай. Вось гэтая складанасць. Мабыць, яна другая з першай. Я ж кажу, што мы скончваем гэтую гульню. Менавіта гэтае захаванне, бо гэта апошняя задача ўвогуле у выжывачы. І потым наступная гэта будзе стімаўская версія, таму што гэта з Epic Games і EGS-у. А ў стімаўскай ёсць дасягненні. Там каля 100 гэтых дасягненняў, і мы будзем іх выконваць на высокай складанасці. Ну, то бок мы ўсё тое самае пройдзем, усе гэтыя вось як іх называюць, божа, задачы. Потым яшчэ ж з'явіцца гандляр на яхце.
напрыканцы ўсё гэтае. 1000 дзён пражыць. Памятаеш, Філ, учора мы з тобой абмяркоўвалі гэтае. Вось гэта я хачу у стімаўскай версіі зрабіць ужо, а не тут. І да гэтага яшчэ трэба дадаць, што ў стіме ёсць беларуская мова. Там аматары зрабілі, выклалі, я ўсё спампаваў, трэба толькі вось усталяваць. Ну і пачаць новую гульню. Вось і ўсё. На сталкер просто дуже багата ваўкоў, больше, ніж на іншых складнасцях. А сталкер гэта вот это, так? Гэта сталкер называецца ці як? А па дарозе пячора ёсць? Вось тут пячора ёсць? Не, там пераход толькі я бачу. Чакай. Вось мы прайшлі, вось хата Джасці. Вось зараз мы вось так падымацца будзем. Па гэтым шляху. Тут няма пячор, мне падаецца. А, гэта пілігрым. Вось так, зразумеў. Не, дарэчы, мы наступную складанасць возьмем сабе не ваўчыную. Пасля, вось, мы праз адну праскочым. Праз адну праскочым. А ўвогуле можам паспрабаваць зрабіць, вось, як ты кажаш, незваны госць. Чаму б і не? Я менавіта з гэтай нагоды са зброі вось у апошнія колькі 10 штосьці, можа 7 стрымоў, толькі з лукам і хажу. Менавіта з гэтай нагоды, бо на той складанасці няма вогнестрэльных зброі. Толькі лук і стрэлы. Слухайце, як пашанцавала, што няма завірухі. Пачыналася і назад адкацілася. Пад гарой пячора ёсць. Не ведаў гэтага. Та ідзі ты ў сраку, божа, крываногая ты. Як ты гэтае любіш? Кошкі... Кошкі табе навошта? Руку, ногу. Што яшчэ? Трэба гарбату сабе парыць. Та што такое? Не дапамагло? Давай, сыходзь, бляха, дзеўчына. Ой. Ну як ты так можаш? Чакай, зараз запару сабе гарбаты, трэба яшчэ будзе зрабіць нейкую анучу. Каб перавязацца. Давай, гатуй шыпшыну. А тут ваду трэба пакласці. Так. Анучы нема. Што па адзежы ёсць што? Нема. Так, боль зараз, боль мы... Ага, ўсё, гарбата будзе у нас замест болі. Ось так. Гатуй. З расцяжэннем пойдзем. Хопіць 30 хвілінак. Так, добра, паднеслі. Паднеслі ўсё. Так, слухайце, але наколькі я памятаю, калі ў мяне расцяжэнне рукі,
луком не скористаюся, правда? Правда. Так, треба каменчик недзе знайсці, бо походнік ёсць. Каменчикам хаця б напужаць ваўкоў зможам, калі яны там ёсць. Бункер, ён нізам да ўпору на ўсход. Джасцін справа застаецца. Усё зразумела, добра. Ну я мяркую, што калі мы выйдзем з будынку Джасціна, то ж рацыя паказаць павінна ўжо, правда? Дзе ж яна там знаходзіцца? А то блукаць, так ну яго нахер. На нязваным госці 100% зброі няма. То бок ты можаш зрабіць сабе толькі лук. Я пра гэта і кажу, што вось менавіта гэтая складанасць вулі мяне і прываблівае. Каб усё абсалютна трэба было. Так, усё. Пакінулі. Гэтым прываблівае, каб было... Ну, усё трэба было крафціць. Гэта я скінуў, каб прайсці паўз ваўка, а потым павернемся, як перавяжемся. Заберем мяса. Ты гной, маўчы. Для лука трэба, да, дзверкі, гэта я ведаю. А таму што я зараз паслізнуўся. Я нагу і руку сабе паслізнуў, разумееш, што бок дзяўчына у кошках. Яна нармалёва так сабе ламае рукі і ногі. Тут. Я не ведаю, чаму так адбываецца, можа гэта мой лёс такі проста. Але як ёсць. Так ужо ў мяне працую пастаянна. Пры гэтым я не магу сказаць, што нават калісьці замест кошак я сабе пояс ставіў. І вось па тыпу, ну, павінна ж неяк павялічыцца колькасць гэтых хібаў, каб яна сабе ногі рукі круціла. Але ж не. Было дакладна тое самае, нібы нічога не змянілася. Вось яна зараз сабе круціць ногі рукі у лёгкую проста. І тое самае адбываецца, калі я, напрыклад, апранаю пояс замест. Мабыць, так і буду рабіць. На нязваному госці трэба інструментаў скрафціць у першую чаргу. Так, у першую чаргу. Это правда, так. Спачатку трэба знайсці... Тут нават рацыя ў джесці ёсць. О. Запалі. Трэба тканіну знайсці сабе. Вады трохі ёсць. Што тут ёсць? О, вось тканіна. Зараз зробім сабе павязку. Всё. Гасі. Так. Ложак сюди. Так, ну пойдем завалим в таким выпадку ваўка гэтага. Каб ён нам не перашкаджаў, правда? Вось заодно і мяса троху скрафтим сабе. Давай яшчэ одну павязку. Так, готово. Замотвайся. Малайчына, дзяўчына, ўсё. Так, где тут выйсце? Яшчэ две ёсць. Оу. Забирай. Я вось за гэтых чырвоных скрынь
хлопцы, вось Сергей і Філ. Можа, вы не ведаеце, але у мінулы раз я з-за іх страціў 2 стрымы, можна так казаць. Гэта было у забруджанай зоне. То бок я прыйшоў упершыню ў забруджаную зону, там як заўсёды замалёўваешся і гэтак далей, палез шукаць уваход на ніжнія паверхі шахты, і апынулася, што трэба завершыць спачатку некаторыя задачы. Ну, там бункеры паадкрываць, такое, каб знайсці ключы адпаведныя. Вось. І я пачаў шукаць гэтыя ключы. За гэты час з'явілася пара абнаўленняў, якія болтарэз проста змясцілі ў чырвоную скрыню. А я болтарэз так і не знайшоў, каб патрапіць на ніжнія ўзроўні. Давай 3700. Даю ўсё астатняе, давай. Дарэчы, адзін воўк тут. Заўважылі? І пачынаецца туман? Не, крумкачы ляцяць. Але і туман, слухайце, пачынаецца. Адзін заберам твоё мяска. Загублена. Не, гэта яно, па логіцы гульні, яно змяшчае вось у гэтыя скрыні чырвоныя тое, што знаходзілася на падлозе, недзе на шафах, калі ты пакідаеш свае рэчы. І ўсё такое. І вось яна ўзяла гэты болтарэз, які знаходзіўся ў закрытым будынку, у памяшканні такім унутры гэтага вось там карычневы хіба што быў гэты будынак. Вось, які трэба было адпаведна ключом адчыняць. Ён змясціў болтарэз у гэтую скрыню і змясціў гэтую скрыню простой уваход, якім я не карыстаюся амаль што. І я 2 стрымы шукаў болтарэз. Хадзіў, спачатку я хадзіў па, вось, напрыканцы стрыму, я хадзіў па гэтых вось будынках, дзе ён павінен быў быць. З ключом, то бок я адкрыў гэтае памяшканне, там нічога няма, ні болтарэзу, нічога, толькі нейкі там дакумент быў, які прачытаў, і ўсё, і далей шукаў болтарэз, не знайшоў. Па шахце прабяжаўся па тых мясцінах, таксама не знайшоў. Пайшоў у шахту, якая знаходзіцца на беразе, божа, у бухце гэтай. Вось, там таксама няма, а звычайна ёсць. Потым пайшоў ужо па сюжэце, калі памятаеце, болтарэз быў у шахце на Чорнай скале, на турме. Я туды схадзіў, там таксама няма, карацей, болтарэзы зніклі ўсе. Вось, і потым выходжу проста вось без стрыму, заходжу ў гульню, навошта я сюды прыйшоў, трэба ж распаліць вогнішча і спакойна сабе прыгатаваць ваўка. Потым, карацей, я без стрыму заходжу, лажу па лакацыі, па забруджанай гэтай зоне, шукаю, дзе можа быць на падлозе ці нешта падобнае. Вось. І праходжу увесь будынак ад пачатку да канца і іду адпаведна у той бок, у якім яшчэ не быў. І каля гэтага выйсця знаходжу чырвоную скрыню і проста выпадкова для сабе бяру, адчыняю яе. І там болтарэз. Проста адзін болтарэз ляжыць. Блядь, гэта неверагодна. Гэта столькі часу спатрэбілася, што проста капца. Так. Карацей, вось гэтая логіка, она проста паднасрала мне. То бок, сапраўды адбылося тое, што ненаўмысна. Будынак гэты быў зачынены. То бок, я ніяк не мог узяць гэты болтарэз і кінуць недзе на падлогу. То бок, па алгарытмах гульні яна пры абнаўленні узяла болтарэз з закрытага памяшкання і змясціла яго каля выйсця ў чырвоную скрыню. І ўсё. Ты згарэў на 100%? Не. Мы ўжо на тым стрымы, на наступным стрымы ўжо пайшлі далей па вось гэтых задачах. Што нас прывялі да Рюдзігера, да станцыі гэтай зялёнай. Ужо вывучалі.
перавалцы, дзе мы там былі ў мінулы раз. Так, 38-48. Трэба дадаць яшчэ палку. Так, і яшчэ трэба нам... Нам яшчэ трэба вады. Так, у нас дроў хапае, да рэчы. Да, вот і вугаль ёсць. Ось так. 44-33. Хадзі сюды, вось так. Пачалося. Ну, давай ваду. 8 хвілін. Так, давай мы ваду зробім 1,5 літры. Гэтае мы пачакаем. Усё. Зараз пойдзем. Ну, туман пачаўся. Так, ты кажаш, Сергей, што трэба па правы бок пакідаць дом і ісці сюды на ўсход, правда? Але чаму ён не ловіць? Ён жа ж павінен быў ужо злавіць, бо мы вось тут. У яе ж дыяпазон там, мне падаецца, ну, кіламетр звычайны. Я памятаю, што як шукаў нейкі бункер, то яна за кіламетр злавіла. Я задаўбаўся ісці па гэтых піканнях. А яна не ловіць. Потым не забыцца каструлю забраць сваю. Ну і як гэта называецца? Блин, праз гадзіну ўжо на работу ісці. Вядома, што да суседняй комнаты ісці, але ўсё роўна ісці. Ой, цяжка. Ой, Фойер, вітаначкі, цябе вылучаюся, тым што дзе-то ўсё спрабую выйсці з зімы. Латафака, вітаначкі, вітаю цябе таксама. Выбачайце, хлопцы, у мяне проста тут дыялогі будуць на ютубе, я амаль што забіў на чатик. Ну і дзе яно? Сергей, я прашу тлумачэнняў. Што ты мне панапісваў? Слухайце, зараз будзе смешна, калі апынецца, што ўсё ж такі ён недзе там будзе. Не тут. Вось мы адсюль перайшлі, адсюль выйшлі, а яно недзе вось тут. Блядь, пиздец просто. Я сёння устаў, абсалютна упэўнены, што сёння пятніца. У чацвер часто такое здараецца, слухай. У мяне таксама. Дзед заміў на нас. Не, я на вас не забіў, выбачайце. Просто Паша пісаў, вось, калі ты бачыш яго на апошні каментар, прыблізна гадзіну таму. Ад гэтага і атрымліваецца, што я не звяртаў увагу. Выбачаюся яшчэ раз. Як ёсць. Спішы гэта Фойер на Альцгеймера, калі ласачка. Я ўсё ж такі дзед. Бля, дзе мы знаходзімся? Зараз згублюся, аво, глядзі. Тут у нас трос. Так. Гэта вот Джастин недзе тут будзе. Недзе тут гэты трос, вось тут, мне падаецца. Так, ну трэба вяртацца. Мне падаецца, трэба ісці ў іншы бок. Бункер на паўночны захад. Мы прайшлі, глядзі, ты казаў, што з правага боку пакідаем жытло Джасці. Вось мы так пайшлі. І вось так каля скалы пайшлі вось сюды. Перадай хлопцам, дзяўчатам на твічы, што мы просім о выбачэнне, што адцягнулі ўсю ўвагу.
О, слухай, Фоер, ти бачиш, що ти наробив? Вже ютуберці. Яны вибачення просять. Усё прасцяве. Вымусіў людзей выбачацца, але нічога не зрабілі шкоднага. Я пайшоў на захад. Паўночны захад гэта не захад. Добра, добра, вяртаемся да будынку Джасці. Але чаму, слухай, не зачапілася? Павінна ж была зачапіцца. Вось гэта хвалёўка, якую я цягну, яна ж павінна была пачуць штосьці. Нават адсюль, ці яно так далёка. На паўночны ўсход. Паўночны ўсход. Ці захад, ці ўсход. Бывае, бывае. Так, вогнішча. Вось мы праходзім каля будынка Джасці, каля гэтай хаты. Дарэчы, мяса трэба з'есці. Падсілкавацца троху. О! Чуеце, чуеце? Яно ўжо булькаціць. Давай, не забылись и забрали. И все, идем. Так, вось з правага боку, то бок мы ідзем туды, адкуль прыйшлі. Я правильно разумею? Калі ты кажаш, што на паўночны ўсход. То бок нам трэба ісці на выйсце з лакацыі Джасці. Вось сюды. О, вось так ідзем. Сюды. Не, блакітная павінна быць, 100% павінна быць блакітная. Нават для дэбілаў для мяне напісалі, намалявалі бункер справа ўнізе. Так, каменьчыкі з'яўляюцца нейкія. Слуп. Што за слуп? Ці вось тут мы пакінулі сваё мяса, калі ўваходзілі? Магчыма. Так, о, бачыш, мы выйшлі туды, адкуль я зайшоў. Вось, то бок мы вось тут знаходзімся зараз. І рацыя ўсё яшчэ не чапляе бункер гэты. Трасца яго, а? Максімальна права. Добра. Ідзем максімальна права. Але зараз гэтая паскуда зноўку сабе ногі пераламае, бачыш? Ці пачакай. Не, высыходзь сюды. Дзяўчына. Пачакай, там было такі момант, калі мы спускаемся ў долу, там быў такі момант, што можна было трошкі правее прайсці вось ад гэтага камня. Зараз давай спраўдзім. Толькі не ламай ног, я малю цябе, дзяўчына. Ты умееш, я ведаю. Яна нібы на гэтых, слухайце, на шпільках ходзіць па гэтым снезе. Вось я пра гэта я кажу. Максімальна ўправа. Але не, мы тут не пройдзем. Добра, ідзем тут. Все, ідзем. Нахадзілі, хто гэта хадзіў? Памятаеце Семён Фарада ў фільме гэтым? Хто гэтага? Людзі, сляды. Далей на поўнач, добра. Трымаемся каля скалы, каб ногі не ламаць толькі.
сабе і на поўнач ідзем. Трымаемся скалы. Так, тут яшчэ нармалёвы схіл. А не нармалёвы. Ось так. Так. Ага, зараз поляжишь ты у меня. Шукай давай бункер. Что с твоей рацией не тое? Так, тут нема выходу ніякого. Мы идем униз таким чином. Так, усё, отбыл свой созвон, пойду добью винишка. Паша, ты здурнел, ці что? 12 ранку. Ну добре, полдень. Якое винишко? Максимум пива. Ствараю іерархію глядачоў. Сапраўды флэр, так. Доминация и принижение. Все по принципах классичных. Молчить гэтая рация. Как тебе? Ну мы тут ходили, ну. У минулый раз мы ходили тут. Нет, тут скала, тут не подняться. Мне падаецца, мы ўжо хутка прыйдзем да пумы. О, бачыш, тут гэтыя. А, не гэтая. Гэта не лужына, гэта надвісае неяк. Цікава. Что это такое? Трусы бегают. Вот гляди, у нас тут... Мы ось идем, мне падаецца, вось мы ўжо блізка да сістэмы пячор, а я да яе падыходзіў. Вось калі ў мінулы раз мы хадзілі ў туман таксама, я да яе падыходзіў. Ой. Ну где ж ты? Бункер. Не хоча. Так, красава, так і трэба олдскул, кажа. А, і олдскул. Зараз вы там удвоих сядзеце разом з Пашаю. Хлядь будете. Я хаза, як ты прийшов, то далеко. Ну, ось як ти казав, так я і пішов. Я ж тримався правого боку. Так, тримався скали, каб ніяк немагчыма было прайсці далей у правы бок. Ось так і прайшоў. О, бачиш, ось яна, сістэма пячор. Яна заюта пакінуць аэрадром. Гэта далёка, кажаш, так? То бок, можа, не так блізка да скалы трэба трымацца? Вось да левага боку. Можа, неяк тут абысці ось.
І чаму рацыя не ловіць? Ось хто мне распавядзе? Што здарылася? Во, бачыш возера, во, возера ўжо. Выйшлі да возера. Бункер на мапе чётка на паўночнай частцы, грубо кажучы, з хаты чётка на 2 гадзіны па циферблату. Дык, а як далёка ад хаты Джасці? Ці каля хаты Джасці адразу павінна лавіць рацыя гэты бляха бункер? Ці не адразу? Уже ноч, а мы тут вошкаемся. Як дзеці малыя з гэтай рацыю. І всё. Конец. Ён над самым краем. Там яшчэ закуток є. Зараз заблукаю, я Джастіна не знайду. Мне падаецца, каб гэты бункер быў тут, то рацыя павінна была б зачапіцца за яго. Штосьці не тое, штосьці не так, штосьці не ідзе. Няма сігналу, гэта ўсе вось гэтае, бачыце? Сігналы перадачы, перадачы. Область зображена на полароидным здымку. А полароидны здымак гэта пра тое, што там просто непасрэдна бункер зняты. Так, гэта бункер зняты. А што знята? Ці нейкія бочкі? Дзверы нейкія. Выключыць што? Антэну? Не, антэны ўсе зроблены. Ты што? То ж бункеры ўсе знойдзеныя. А я ні халеры не бачу. Цемрава, як у срацы. Трэба хаця б паходнікаў. Не, чакай, паходнікі ж ёсць. Ну. Так, трэба 4 ретранслятары адрамантаваць. Гэта ўсё зроблена даўно, хлопцы. Гэта робіцца, калі што, вось тут. Калі робіш задачу, вось. Яны пачынаюцца, што адрамантаваць, бачыце? Раз, два, три, 4. А потым ты даследжваеш вось гэтай тэрыторыі, дзе ты адрамантаваўся. Гэта ўсё ў папярэдніх задачах, няма сігналу. Уключыць антэну, а калі б не ўключыў антэну, мне падаецца, яна б нічога тут не давала мне зрабіць, а мы на гэтай лакацыі ўжо шукалі ключ, адпаведны. І на шахце, памятаеш, распавядаў табе, там пад гелікоптарам таксама знаходзілі схованку з ключом. Яно б не працавала тады, калі была не ўключаная.
Бляха, та зновку. Гэты схіл. Які ногі паламае мне. Так, на аэродроме яшчэ калі берацца прымач, рамонтуецца антэнна, таму тут 100% яна так. На аэропорту і так, вядома, яна ўключана. Я ж кажу, што на аэродроме, дарэчы, тут вялікі бункер быў. У сэнсе не ўключана антэнна. Ай, бля. Колена. Я ні халеры не бачу. Я не ўключыў антэну. Але ж тут не написано, што штосьці яшчэ трэба падрубіць. Бляха-муха, да што такое? Што-небудзь увогуле бачна ці не бачна тут? Ледве ідзе. Та нічого страшного не здарыцца, не перажывай. Можа, ногі, як звычайна, сабе паламаю, і ўсё. Ля бінтамі закруцімся. Пойдзем далей. У мінулым праходжанні, дык не, я ўпершыню выконваю гэтыя задачы. І ў мяне не было мінулага. Бля, цемна. Неяк дзіўна яна стаіць. І гэтае дрэва стаіць неяк дзіўна. Яна нібы п'яная. Так, скала. Ходим каля скалы. Я бы хоть гадзінку паспаць. Не, ну гэта можна зрабіць, пытанняў няма ў гэтым. Я шукаю просто выйсці да Джастина. Дзе-то будзе ўваход, таму што менавіта там лепш за ўсё застацца і паспаць. Ж цяжкавата, бляха, нічога не бачу. З вакна яшчэ сонейка пачынае свяціць, дык увогуле. Ні халеры. Так, частина з зони зарадження починається навіть без антенн, якщо у них проходження вже умикав. Ні, я розумію, про що ти кажеш, але про антенну я ходив спеціально включав антенну, каб працювала на зону зараження. Знову дерева, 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 дерева.
Та, блін. Не, я з-за сонця в окне нічого не бачу. Перед собою навіть тяжковато убачити щось. Давай сюди. Іди включай антенну. Якую давай? Якую антенну ти кажеш? Сейчас здесь супчик есть. А, ну так, може бути, слухайте, 13 година вже. Вже треба завершати стрим. Ніяк. Так, можна? Ось так. Так, палка, палка, палка. Вже треба закручуватися. Замыкать стрим. Протягнем, короче, будем шукать гэты бункер трохи пазней. І калі знойдзем, то, мабыць, на наступным стріму у такім выпадку будем шукаць, не шукаць, у сэнсе пачнем новую гульню на падвышанай складанасці. Можна так будзе зрабіць. На аэрадроме. Калі яна на аэрадроме, то ў такім выпадку прапаную. Вежы нема, чаму нема. Прапаную класці спаць. Да ранку нам не хопіць, але вось так вось штосьці дык будзем. Так, 5 гадзінак ходзімся. Спадзяюся, нас не замяце. Калі на аэрадроме яна ўключацца, зараз пойдзем уключым. Так, каля дыспетчерскай вежы. Гэта менавіта пра тое, што я і думаў. Ну што, пачынаецца самае цікавае. Вецер падымаецца. Мільён адсоткаў. Добра, зараз праверым. Чакай, Сергей, чакай. Так, Паш, што на заўтра? Што на заўтра? Заўтра у нас пятніца, заўтра у нас увечары з тобой плануем пасной ранарыць. Праўда, не? Ці будзе стрым зранку? Мяркую, што так будзе. Але не гарантую, паглядзім. Хутчэй за ўсё будзе. Я хачу зрабіць стрым. Можа, дарэчы, Давай, Боже, перажыць гэты дзень. Схадзіць да Джасці, ўзяць кавалак мяса і схадзіць на аэрапорт. Уключыць антенну. Калі яна выключаная. Яшчэ не ранак усё. Шуміць, гай. Джастин Бібер. Не Бібер, але Джастин. Што у нас па адчуваннях? Плюс 30, нішто сабе у нас тут схованка атрымалася. Ой, кепска бачна, як усё, а? Давай. Адчуванне мінус 5, таму што вецер сюды скіроўваецца, правда? Ага. Цяпло. Ці лягаць спаць, ці гэта ўратуе мяне скала? Ну, давай так. Поднимаем. Гэта мы разбираем.
Все, где мы? Ой, боже, ты нас занесло. Так. Мне падаецца, мы тут на локації каля Джастина, не? Не, яшчэ далёка. Бо гэтае озеро, яно далёка. А, не, во. Слухайте, мы на интуиции тупо дошли до Джастина. Уявіть собі. SnowRunner 1000 годов не грав. Так, а ми намагаємося амаль што кожную пятніцу з ВРВ пагуляць. Але атрымліваецца звычайна праз пятніцу. Так, усё, хадзем. Не будем чакаць, пакуль завіруху скончыцца, хадзем. Раз Сергей упэўнены такі, што не ўключаная нейкая антэна на гэтай мапе яшчэ, то хадзем туды. Але ж халадно. А можа, у той бок, дарэчы? Давайте у той бок, бо зараз скрозь ветер гэта ісці, ну такое себе задавальненне. Хочацца скончыць ужо гэтую гульню і наступную пачаць на іншай складанасці. Мерзнедзелка. Як знайсці беларускую для Long Dark у Steam праз майстэрню? Яна нібы DLC была для Long Dark. І дзіўна, што я яе знайшоў толькі калі мне скінулі лінку прамую, а не калі я у пошук убіваў на Steam. Цікаво было б паграць беларускую, яшчэ сам не гуляў. Таму не спрабаваў, можа там нейкі крывы, касы пераклад будзем глядзець. Ой, і вецер змяніўся, пакуль мы тут ідзем. Не, кажуць, што пераклад добры. Кажуць, што пераклад добры, гэта я так жартую. Заўважце, што я іду каля скалы злева, ветер злева дуе. Вось, а ў мяне то адна рыска, то тры. Як так? На слух добра разумееш мову, а чытаць складаней. Ну так. Гэта ўсе украінцы скардзяцца. З кім так размаўляеш, бо калі ім пішаш, ім цяжка чытаць. А вось на слых, калі так проста размаўляць, то ўсё добра нібы. Без усялякіх там вычварэнстваў. Так. Все, сышлі, і мы пайшлі. Давай, будем шукаць зараз антэну. Да вежы ідзем белай. Як у балгарскай долу праз, як і ў нямецкай ёсць, і у вас таксама ж ёсць гэтае слово шуфляда, столь, дах. Гэта ж усё з нямецкай. О, курва замятае як, а? Так, бяром накірунак гэты на ангар. Трымаемся яго.
Так, як там казали, у нас є план, ми його притримуємося. Бо зараз тут така... Треба согреться, без зайти у ангар. Дикстоль, шуфляда, штурмбанфюрер. Ну, все, это наше национальное, белорусское. Do I if I don't warm up soon? Що ти ниєш? Що ти скавичиш? Все добре. Багато слов? Так, вельми багато. Так, треба взяти, до речі, вуголь. Чекай, это не вуголь був. Скидай. Где тут палка, палка, палка. Дрови. А вуголю нема. Нехай. Так. Наскільки я пам'ятаю, ми тут не розпалимо нічого. Ведаєш, нам треба ось що зробити. Поспати, бо у нас не шмат. Ми ж лазили по тросі. І нам треба і відновитися трохи, і ми не шмат спали в этой ночі. Палили вогнище і все такое. Так, ходим отсюда. Есть багато подобных слов, так. Это правда. О, і завіруха скончилася. Видатно просто. О, ось гэта надвор'я. Дякуй. Дякуй, дякуй, Соніка. Что, лятуть? Уже лятуть, уже змяняюсь на дворі. Ти погляди. Паскуды. О, трых. Гэта не хутка будзе, добра. Трых румкаша, гэта не хутка. Мы павінны паспяваць тут. Включать все, что включается, выключить все, что выключается. О, а это что такое? А ну сюда. О, у нас тут скур. Просто. Хоть срака если так. Где ты, блядь? Он. Сергей. Сергей, блядь. Тлумачення де? Ти бачиш, он. А ти кажеш 100%. Ні, ти писав кілька мільйонів відсотків, 10 мільйонів відсотків. Так, 10 мільйонів відсотків ти написав. А? Ось так тобі. Ведай наше. Короче, гэта нейкі глюк. У меня іншого тлумачення нема. Так, давайте робити наступне. Ось, ми тут ляжем спать. Ось, таким чином ми заховаємося. У наступний раз ми пойдем. Давайте я зараз очуняємо. Встані, я відкрию мапу. Ось що ми зробимо. Ми пойдем з уключеною рацією ось так. У гэты бок і ось так. І сюди. Вернемся до гэтай пячоры. Калі нічога не адбудзецца, то мы просто будем швэндацца. Швэндацца што? Мы джасці абышлі ўсё. Мы джасці абышлі. Што яшчэ ў джасці засталося? Нічога, мы тут абышлі. Дасюль дайшлі. Па беразе мы прайшлі вось так каля пумы. Можа тут каля пумы нешта будзе. Яшчэ раз. Завалім пуму заадно. Карацей, на наступным стрыме гэта будзем рабіць. Рацыя паламалась. Бункер каля джасці. Гэта я так разумею, з нейкага туторыяла ўзяў, правда? Што ты такі ўпэўнена? Так, заўтра што як? Заўтра зранку. Заўтра зранку будзе стрым. Хутчэй за ўсё танкі. Хутчэй за ўсё танкі. Хочацца пагуляць, бо, слухайце, рукі ўвогуле запамятавалі, як гуляць. Нармалёва не гуляў 3 тыдні, і вось мінулы стрым, учора хіба што былі танкі, і паказаў, што, ну, блядь, я просто лох педальны. 2,5 гадзіны... А, то бок ты і сам адкрываў гэтае, усё, зразумеў. Я столькі яшчэ не пражыў 2500
Вось карацей будзем шукаць пойдзем улева сходзім па яшчэ па гэтай мапе, не ведаю што яшчэ тут рабіць. Рэйд не забудь. Дзякуй, Паш, дзякуй за рэйд. Так 20. Ого, ты столькі разоў перапраходзіў гэтую галіну задач. Да ты фанат просто. Так, хлопцы і дзяўчыны, зараз мы будзем рэйдзіць на твічы. Усіх астатніх я віншую, стрым закончыўся. Вось, спадзяюся, вам спадабалася. Калі так, то паставце падабайку. А калі вельмі спадабалася, падпісвайцеся на канал. Дзякуй вам вялікі, як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну абавязкова. І з вами пабачуся заўтра раніцаю. Відэа сёння не выйдзе, сёння яшчэ буду дапільваць субтытры. Карацей, да пабачэння ўсім. Ну і Філ, табе таксама спакойнага неба, спакойнага жыцця, каб все гэта нарэшце завершылася. Будзем разам намагацца, будзем данаціць на ЗСУ і ўсё такое. Усім пакуль.